Вітанечкі, мае шановныя сябры. Раніца, нядзеля. Дарэчы, у нас тут змянілася. Я забыўся, выбачайце. Я забыўся змяніць назву на Твічы. На Твічы, як заўсёды, ўсё не так ладна ідзе. Хер па іх. Карацей, зараз мы ўсё гэта зменім. Фарминг симулятор. Ну, и где ты? Ось. Дякую Богу, знайшов тебя. Так, и сюда мы так само. 25. Готово. Все, мы все змінили. Вибачайся, конечно. І знову вітаю вас. Вітаю, будем з вами сьогодні гуляти у ферму. Бачите, перед вами зараз овечки цудоўненькие там шпацыруюць па сваіх мясцінах шыкоўных. Гэта мы зрабілі, дарэчы, на мінулым стрымы, які адбыўся ўжо даволі давно, 2-3 тыдні таму. Усё дзякуючы таму, што мы плённа працавалі і прадалі вось нашу траву, якая тут у нас расце. Дарэчы, каб, мне падаецца, каб атрымаць больш грошай, усё ж такі трэба накапіць нам грошей на суседняе поле і таксама засадзіць яго травою. Пазбавіцца вось гэтай вось дарогі, заараць яе ўсю, каб яна увайшло вось сюды, у гэтае вось поле. І бачыце, у нас будзе два велічэзных поля, з якога мы будзем прадаваць шмат проста травы. Так, а пакуль што у нас наступная задача, паколькі мы на сваім поле ўсё сабралі, увесь ураджай, нам трэба зараз будзе пазбіраць ураджай, які ёсць у нас на мясцовасці. І адзінае, што мяне прываблівае, гэта мяне не прываблівае, таму што вось гэта можа быць 1800. Гэта соус, шчыра кажучы, на лет, ну, $900 зарабіць на гэтым 900 евро такое, тут таксама 900 евро. Не, нават не буду браць. Вось гэта возьму, але з пазыкаю прадметаў, таму што трэба неяк. О, культывацыя таксама, гэта мы возьмем. Гэта мы зробім на сваім трактары. І дарэчы, можна праараць зямлю. Выдатна. Слухайце, тут ёсць вялікі гэты трактар. Пазыку бяром. Усё. Так, тут у нас трэба будзе культывацыю зрабіць, правда? Таму мы адчапляем гэты прычэп. Культыватор. Барану нашу. Ой, нешта я занадта пакруціў. Хапаем вось гэтую прыладу цудоўненькую. Так, і на якое поле нам трэба ехаць? 89. Дарэчы, на ўсе ў адным месцы. Так, выбачаюся, я не заліп, я просто з малым размаўляў, бо ён уварваўся у кабінет. Так, 89-е поле, дзе ж яно? Усё на доле, усё тут. Усё тут, нам трэба просто ехаць сюды. Паехалі, тым часам. Там нешта малы гэты хоча, выбачайце, калі што я адскочу. У любым выпадку у нас, па сутнасці, культывацыя, аранне, ды збіранне каменняў гэта будзе рабіцца шаішкаю. Вот. Эй, што гэта зараз было такое? Трэба будзе, дарэчы, заехаць, бачыцца, у мяне паліва не так ужо шмат на гэтым трактары. Таму хуценька запраўляцца трэба будзе.
Так, все, мы на месцы. Трэба будзе толькі шаіху зараз запусціць. І... Ну, ён сам тут справіцца, правда ж, ім што выраўняецца ўсё. Няхай катаецца. Тым часам мы сабе зараз падцэпім вось гэты вось камнезборшчык. Адзін мне толькі не падабаецца, што калі ён напоўніцца, а ён напоўніцца даволі хутка. Нам прыйдзецца ўсё гэта вывозіць на продаж. Нічога страшнага, гэта будзе троху адцягваць нашу увагу, але мы з гэтым справімся, я ўпэўнены. Так, збіранне каменю на 87-м полі. Добра. Паляцелі. О, бачыце, гледачы, добрай раніцы ўсім. Бачыце, сонца толькі-толькі ўстала, мы ўжо ў поле. Вочы прадралі, ось такое яно жыццё ў фермера. 87-я, правда? 87-я, добра. Так, 87-я, вось табе шаішка, уперад. Мы тым часам паехалі, будзем граць зямлю. Трэба вось гэта спачатку падчапіць. Так, нагадаю, нам трэба зарабіць грашэй на пабудову заводу па перапрацоўцы воўны, каб у нас была тканіна, каб все, што выпрацоўвалі нашы авечкі, гэта ўсё ўшло на выпрацоўку тканіны, потому што потым пасля тканіны мы будзем шыць адзежу. Так, щось я не бачу, каб... А ось, адсоткі пайшлі ўжо па збору каменя. Шаіха, безумоўна, такая сабе. Тут працуе яна абы як. 88, таксама гатова. Саджаем нашага камплюктара на гэтае месца і няхай ён працуе. Бо так якасна, як гэты шаіха, мы не зробім, мы не заграем гэтае поле. Так. Гэта даволі хутка, маленечкае поле, ён хутка закультывуе, забарануе. Будзем сашыць за гэтымі вось працаўнікамі, якія каменьчыкі збіраюць, все ж таки трэба будзе вазіць на продаж іх. А прадаюцца яны, дарэчы, яны прадаюцца вось тут, мне падаецца. Правда ж так? На драбілку трэба будзем падвесці. Ну, пакуль што так. Закідвайце, як кажуць, тэмы на абмеркаванне, пакуль мы будзем тут працаваць, адпачываць, размаўляць ды абмяркоўваць. Вось, пакуль што, дзякуй Богу, навінаў кепскіх у нас не было. За учорашні дзень гэта трошкі напружвае, але, магчыма, гэта да добрага толькі прывядзе. Паглядзім, што ў нас будзе ў панядзелак. А панядзелак, калі што, ўжо ў заўтра. Бачыце, як шаіха па цэнтру поля едзе. З плугам. Поле яно арэ. Так, довольно хутка, слухайте, там уже 20%, тут уже 11%. Тут у нас еще колькі, 506 литров усяго він собрав, правда?
што мне падаецца, мы даволі хутка справімся з гэтымі 3 палямі. Можна будзе сабе браць наступныя замовы нейкія. Чакай, давай сюды, паглядзім, што ў нас тут ёсць на выбар яшчэ. Апрыскванне не. Дрэвы таксама не трэба. Я б такі вось скіпал, калі была такая магчымасць. Яшчэ на 2000 можна будзе ўзяць аранне, сапраўды. Мне падаецца, аранне той ён зробіць шэйха хутка. Так, а мы ўзялі ў аренду. Таму калі мы здадзім тое поле, то тут трэба будзе таксама браць вось гэтае. Ну, паглядзім, што можна будзе зрабіць. Пасеў тым часам ёсць. Таксама няблага. Блага толькі тое, што пасеў, калі мы кажам пра пасевы, то прасеянне маецца на ўвазе, то ў гэтым выпадку мы зерні купляем за свае грошы. Прыбытак надта малы будзе. Праполка, дарэчы, праполка, але толькі не на том абсталяванні, якое у нас ужо маецца. Бачыце, чырвона патрэбная, у нас блакітная, такая малая. Карацей, вось, гэта было б добра купіць, набыць сабе, але як ёсць. Кашэнне таксама можна зрабіць. 1300, хоць некая капейчына, але ёсць. Так, вось кашэнне таксама можна будзе ўзяць. На жаль, ураджаю пакуль што няма, ніхто не вырошчвае зерні, каб быў багаты ўраджай. На жаль. Неяк замала, дарэчы. У нас што, верасень тут жа ж, бачыце? Тыпу першы дзень месяц восені, трэба ж у жніўні, дарэчы, жніво збіраюць. Там таксама нічога не было. Са жніва вітанашкі вырва, вітанашкі. Вось, дзіўна было, дарэчы, у мінулым месяцы было, што не было зерня на зборы. А мы забіралі гарох, я памятаю, там нешта яшчэ такое было, соя. Вось, ну, карацей, штосьці ў гэтай гульні па зернікам не на то ўжо і шмат. Поле рай, траву касі. Так, глядзі, вось, бачыш, мы аром. Поле арэцца. Цюкі-цюкуй, быдла гадуй. Быдла гадуецца. Вось тут зараз яшчэ баранаванне ідзе ў нас. Ну і збіранне каменняў у нас гэтага пачалі, то бок мы часова выконваем 3 кантракты. Так што вось такія справы ў нас. Як ноч прайшла? Безвыпадкова, я спадзяюся. Кепскіх навінаў не з'явілася ніякіх, бо я нічога пакуль што не знайшоў. Кепскага дакладна не знайшоў. Найн Рэвенс, вітанышкі, вітаю цябе, добрай раніцы. Так, вось гэта той экшон, што ты любіш. Як для мяне занадта шмат экшону. Я ўжо стары для гэтага лайна. Бачыш, усё на шаіхах. Тут шаіха працуе, тут шаіха працуе. О, глядзі, які разумны паехаў уперад. Зараз апускаю і ўсё. Камені на палях трэба прыбіраць. Так. Трэба. Бо яно ж кожны год лезе адтуль. Нібы хтосьці падкладае, разумееш? Сапраўды, адкуль камені кожны год вылазіць на гэтых палях? Навошта? Скуль яно абірацца? Ужо аж колькі год збіраюць яго, там, дзесяцігоддзі. І ўсё роўна кожныя там 2, 3, 5 гадоў яго трэба збіраць наноў. Таму што псуецца абсталяванне. Кіраваць таксама праца, гэта нервы, мне падаецца, больш нервы, чым працы. Малако трэба піць. Візіт да UK добра прайшоў,
А мне трапілася на адным там жоўтым рэсурсе, што не так ужо і добра. Паглядзім, трэба, каб былі нейкія афіцыйныя заявы, і мяркую, што да абеду павінны з'явіцца за бліжэйшыя 3-5 гадзін. Гледзячы на тое, што сёння нядзеля, ўсё роўна штосьці павінна з'явіцца. Я тут за ім сачу толькі дзеля таго, каб не прапусціць той момант, калі паліў у яго. Шейха. Пакруціўся па коле. Прабіранне каменяў, перамога над размандыківаннем домачкамі. Так і ёсць. Пераможная перамога. Рэйвен, якія ў цябе планы, дарэчы? Што будзеш стрыміць сёння? Можа, гульню нейкую? Ці маляваць будзеш? Кроціцца на месцы, як кот нейкі, калі хоча прылегчы. Сталкер, о, нарэшце. А, я учора прапусціў сталкера, ну што сабе. Прышпільна, як табе гульня? Пайшла, не пайшла? Гаўно пытанне, Рэйвен. Звяртайся, калі патрэба ёсць. З задавальненнем задаволю. Такія патрэбы. Што ты робіш? Ты бачыш эфектыўнасць сваіх дзеянняў? Ты паглядзі, бляха. 30%. Звольна. Чуеш ты? Мексіканец, ці хто ты? Ёсць жа такі стрымер, мне падаецца, мексіканец. Зараз пакрудзіцца. Анюта, вітаначкі табе, вітаначкі. Зайшла ўжо з падаруначкамі нейкімі, з торцікамі і ўсё такое. Боже, я так пазяхаю зараз, мне падаецца, зараз рот парвецца. Шыкоўная халера. На максімальных наладах люта заліпальная, буду 100 гадзін гуляць туды-сюды і разглядаць архітэктуру. А максімальных наладах ты маеш на увазе графічныя налады, правда? А мне, шчыра кажучы, так не падалося, што яна неяк там аптымізавана вельмі добра. І, шчыра кажучы, я там бачыў так краем вока, што былі... Так, графіка на эпіку. Што былі нейкія хібы ўсё ж такі. Ну, тыпу, там тэкстуры недзе не добра прамаляваныя былі. А дзе логіка? Ты што, шаіха? Падурэла ці што? Глядзіце, ён па цэнтру паехаў. Да. Як кажуць, там шляхі гасподні, яны не прадказальныя. Тое самае хутка будуць мовіць пра шаіху. Ну, ўжо хутка павязем гэтыя каменьчыкі прадаваць. Так, гэта яшчэ не хутка, гэта да халеры працы, ну і гэтага таксама яшчэ да халеры. Ён паўполя прайшоў толькі так. Так, баранаванне з 59%. Ёсць такая песня, песня мексіканец ёсць. А што святкую? Ёсць тут адная нагода. Што святкаваю. Так, 95%. 96. Ну давай яшчэ раз, і будзе ўжо 100% павезем прадаваць гэтыя каменьчыкі. За адзін такой прачап, мне падаецца, там 500 евро насыпалі. То будзе добра. Дзякуй, Лерла, дзякуй вялікі за віншаванне, дзякуй. То не хібы, то аномалія. Я памятаю твою пазіцыю, Рэйвен, наконт багаў, што гэта не багі, а аномаліі ўсё.
Я разумею, так. Можна і з гэтага боку таксама падысці. Я, можа, калісьці наноў буду таксама праходзіць, але мяркую, што гэта будзе ўжо іншае стагоддзе. Жартую, не. Что такое? Ты захраст, ці што? А ну, поехал. Лайдачына. Я меркаваў, што праз пад канец году, магчыма, гэтага я і зберуся з думкамі, каб прайсці сталкера другого. Можа, яны там паўпускаюць добрыя патчы, каб усё працавала няблага, каб механікі направіліся нарэшце, каб вёска гэтая не заліпла, на якой я скончыў стрыміць, што яно там закрыла мне шлях, і бляха, па сутнасці, я з гэтым... Куру, як я ўзгадаю, ажно кепска становіцца, што я з поўнымі кішэнямі луту хадзіў па мапе 2 стрымы і проста не мог нікуды гэта прадаць. Дзе такое бачна было? Што гэта за халера такая? Бо ўсе задачы яны былі ці то без доступу да гандляра, ці то па нейкіх мясцінах такіх. Недзе тут было. Вось яно блізка-блізка. І опачкі. Давай, выгружайся. Та трэба пачакаць, каб патчы выйшлі, каб модаў цікавых нарабілі. Ну, я па модах не вельмі люблю валэндацца, а вось патчы так. Патчы яны патрэбныя гульні. Спадзяюся, што хутка павыпускаюць нарэшце. Бо ўжо колькі? 3 месяцы прайшло, 2 месяцы прайшло, як яна рэлізнулася. Гэтая гульня пакуль што ўсё яшчэ мне падаецца кепска. Праз 3 патчы на 100 гигабайт. Так, перапішуць гульню нанова. Тады з'явіцца ўсё. Калі зробяць мод на механікі з лонгдарку, то будзе кайф. Цікавая думка. Так, а не, мы ж у гэты бок рухаліся наадварот. Сюды давай. А ну едь. Ай, його своя справа у голові. Як тебе справи йдуть? 40% зробив. Не, 42. 42, коли бути докладно. Нектер, не могутний собака. Так, ну а гэта ўжо, глядзіце, ўжо апошнія шэрагі праходзяць. То бок мы яго зараз адсюль перанесем. Хіба што на ранне мы возьмем, поставим барану на месца і учэпім плугі. Поедем, там ёсць адзін яшчэ заказ на ранне добрае. А можа зачапіць, дарэчы, кашэнне і скасіць. Можа і так лепш будзе. Дарэчы, вось выжывач у свеце гэтага быў бы неблагім, мне падаецца. Адзіна толькі ведаеш, што Рэйвен у свеце сталкер мае на ўвазе, што мне пакуль што не зусім ясна з лонгдаркам усё зразумела. Там ёсць касцёр, вогнішча зробіш, там сховішча зробіш і гэтак далей. Вось, як невялічкую колькасці механікаў у гэты свет упіхнуць, каб яно працавала і было прыцягальна, як у лонгдарку. Вось гэта вось цікава. Карацей, тут геймдизайнеру трэба добра так галаву паламаць. Так, мне падабаецца выжыванне, а страляніна іншыя чалавекі не надта падабаецца. Хачу пустую зону, каб адзін гандляр на скайку сядзеў. Да ўвогуле без гандляра, давай так.
лепш крафціць у гэтай зоне. Вось на мой погляд, шчыра. Каб увогуле людзей не было, ні гандляроў, нічога такога. Вось, сабе там будуеш сховішча, будуеш тое ці іншае. Нейкія, я б зрабіў нават магчымасць нейкія пасткі рабіць для гэтых пачвараў, каб іх можна было лутаць. Гэта ўжо нейкае метро? Не ведаю, можа быць. Я ў метро, дарэчы, ніколі не гуляў. Для мяне гэтая серыя, яна прайшла незаўважнай. Бо калісьці, я памятаю, першае выходзіла метро, 2033, як яно называлася. Самае першае. То у мяне адзін знаёмы гуляў, і я такі, захоплены быў. Раіў, а я сеў такі пагуляў хвілінак 30, мабыць. І такі, увогуле, не ўразіла ніяк. Бязлуднасць, гэта кайф, вось як у цябе зараз, дарэчы, вакол нікога акром шаі, так? Так і ёсць. Бязлюднасць гэта атмасферна, вельмі. Мне вельмі імпануе такі вось свет. Калі не надо шмат дыялогаў весці і гэтак далей. Ён мае сваю прыгажосць, назовем гэта так. Аналагічна метро табе не зайшло зусім? Ну, разумею, то бок я там нічога новага ў свеце не заўважыў такога, што б цікава было, каб зачапіў гэты свет. Бо там, мне падаецца, там не... Можа, папраўляйце, калі я нешта такое заблытаўся ці забыўся. Мне падаецца, там вось з самага пачатку яно неяк падносіцца, што тыпу метро гэта круто, вось нейкі такі флёр, ведаеце, быў, як у гэтых вось роликах зараз прышпільных про тое, што гэта качество, смотрите, настоящее там, советское качество. Ведаеце гэты ролик, правда ж? І вось метро нешта таким самым аддавала. Так, Раю. Вось нечым таким, тыпу, хтосьці там з геймдизайнераў сумаваў па гэтаму Советскому Союзу. Мутант трус. Вось, і там карацей гэта. Штосьці такое было. Мяне гэта проста не чапляе. Я гэтага не разумею, таму камусьці зайшло. Хтосьці, мабыць, на гэтае падаецца. Глядзіце, ўжо 99%. Ўжо худзенька завершым. Нам трэба будзе праехаць усё ж такі праз паліўную станцыю, заправіцца, а потым ўжо вяртацца на зону сваю, каб зачапіць плугі. Вось. Не плугі, а гэтыя касілкі. Трэба касілкі начапіць на сабе і ехаць. Усё. Ой, штосьці я не тое раблю, адчапіся. Так, вось там падаецца гэты белы дом. Гэта у нас паліўная станцыя. Так, я правильно еду? Ці гэта на жоўтую трэба кропачку ехаць? Так. Не, я неправильно еду. Ага. Прямо, потым направо. Вось бачу, там две сінія. Две сінія на правым баку ёсць. Гэта туды. У апошнім метро ёсць ачыўка дэкамунізацыя. Там на балатах 3 дні Серьёзна? Там полыхала ад гэтай ачыўкі? Прышпіл. Так, люблю советскую архітэктуру, асабліва занядбаную, яна прыгожа разваліваецца, гніе і рассыпаецца іржою. Рэйван некрафіл. Архітэктурны некрафіл, прабачай, калі што. Так, заправляемся.
Ёсть, колькі пайшло? 400 евро. І што сабе у вас бакі? Спадар, не ведаю, хто там. Дык там распрацоўшчыкаў было багата з Украіны. У метро, так, я ведаю, што там такая складана. Там нават і беларусы засвяціліся. У распрацоўшчы, у дызайнераў Ой, куды я паехаў? Я нікуды паехаў. І дызайнеры былі беларускія, я памятаю. Сустракаў, можа, адзін-два якіх. Інтэрнацыянальная каманда, карацей, была. Акцизы? У сэнсе акцизы. Што акцизы? Пры чым тут акцизы? На паліва, што 400 евро пайшло, акцызы? Не, мне падаецца, гэта сквапнасць. Сквапнасць тут у агулам. Акцызы гэта ўплывае надта моцна да гэтых. Так, чакай, вось там наша стаіць усё. На папіросы, на алкаголь, вось на гэта. Акцызы ўплываюць, а тут... Як там, чакай, там же ж за хот-догом, я ж не пайшоў, вось ад таго і кошт вялікі быў. Трэба ж купляць было хот-дог яшчэ, апроч паліва. Балы былі б. Так, паехалі. Зараз мы... Так, гэта у нас баранаванне было. Узяте, здалі і трэба ўзяць сабе кашэнне. Дзе яно? Вось. Паехалі. Паехалі, ён на 80-м поле, гэта ўнізе. Давай. Паехалі, пакосім троху. На ўсё ўплывае... Я не ведаю, я проста не ведаю, колькі сапраўды адсоткаў ідзе на акцыз у паліва. Таму, ну, па папіросах я памятаю, колькі ідзе. Бо працаваў у гэтай галіне, бо і ведаю. Яшчэ не забыўся. Вось, а па паліву ніякага не зялёнага. 30%, так гэта мала. Калі так, гэта, ну, калі ты зменіш на 1%, гэта атрымліваецца, што прайс вырасце на 0,3% ад агульнага прайсу. Ну, то бок, разумееш, гэта амаль не падвышэнне, мне падаецца, гэта курсавая розніца, якая з'яўляецца ў банкаўскай сістэме, калі проста рубель скача ўверх-уніз, яна больш уплывае ў такім выпадку штодзень. Так, тут трэба направа недзе. О, дарэчы, я тут не гуляў ніколі. Трэба будзе зайсці неяк у гэты парк, пашпацыраваць. Ага, направа я не паеду тут, бо тут дарогі няма. Трэба было раней зварочваць, все, зразумеў. Так. Так, вось бач, там нейкая перамычка ёсць. Ага, хер там пала, во, вось яна. Хаця нейкімі шляхамі мы ўсё ж такі выехалі. Так, раскладаемся. Зараз будем косить. Передняя униз, задняя униз. Покатили. О, мы уже косили, я бачу, тут поставлено травы.
Мы ўжо касілі тут неяк. Прыкладна 30, але магу памыляцца. Акцызы гэтыя падаткі на экалогію шаленства. Ну гэта калі яны там ёсць на экалогію. Добра, калі ёсць, насамрэч, так і павінна быць. Так, штосьці мне Анюта там напісала. Чакайце, я возьму телефон. А, не, гэта не. Халера, не бачу, што гэта. А, все, зразумеў. Гэта была ложная трывога. Так. Так, пакуль што, дарэчы, яшчэ не ясна, ці будзе ўвечары стрым. Пакуль што ўсё так напружана. Мы тут, дарэчы, пасядзім, мне падаецца, гадзінкі 2 зранку. Вось, а ўжо ўвечара, калі будзе стрым, мяркую, што прыблізна о 5 вечара. Лепей вось так будзе пагуляць. От 5 до 7 вечера, и там, по сутности, будем рахтоваться уже до понедельника. В понедельник праца есть. Треба буде її зробити. Как копеечина упала. Пойду драник робить. Тут хутка. Ты тут коси фоном, добре. Буду косить. Old school, вітаночки, вітаночки. Что у нас? 91% уже, добре. Віталь, вітаночки, вітаночки. Живи вечно, Віталь. Живи Беларусь. Живи вечно. Добре. Так. Все, скончили. Так, сюди, сюди. Поднимаемся, складаемся. Поехали до хаты. Бо кашення, я наколькі пам'ятаю, больше нема такой задачи у нас. Оставим абсталяванне, і там трэба будзе плугі начапіць і праараць зямлю, якая там ёсць адзін кантракт яшчэ. Вось яно што, тут з моста трэба налево.
Нязвычна, што беларус на мове. Віталь, ты ўжо гэта казаў. А гэта ўжо мавітон. А гэта ўжо не цікава. Для мяне таксама было нязвычна, дарэчы, Віталь, што шмат украінскіх блогераў перайшлі на украінскую. І мне гэта вельмі спадабалася, шчыра кажу. Гэта супер. Так павінна было быць ад пачатку, разумееш? Яно проста зараз стала ўсё на свае месцы. Так, добра, зараз мы гэта скінем. Добра, і вось гэта таксама паставім акуратна тут. Олдскул, слухай, ты там пра мод напісаў, што ўсё вырашаў, ўсё прыбірае. А як у такім выпадку, што там рабіць у гэтай зоне? Там жа ж, калі гандляроў нету, то і набоі канчаюцца і гэтак далей. Мы ператворам сацыяльную рэчаіснасць, пераходзім на мову, так. Чакай, трэба падчапіць. Прабачце, секунду. Так, я павярнуўся, трэба спачатку груз зачапіць на нас, а потым ужо. Потым ужо плугі чапляць, каб араць зямлю. Калі скончыліся набоі, выходзім у ножы. Ну так, вось узгадай, калі ласка, апошні стрым, дзе я сустрэў хімеру. Як яе, курву? Я на яе страціў, наколькі я памятаю, больш за 20 стрэлаў яна не падохла. Як ты яе з ножа будзеш валіць? Я, калі што 20 стрэлаў з драбаша ў яе пасадзіў. Толку ніякага не было. Так, грошкі зарабілі. Дзе аранне? Вось яно. Гэта 30-е поле, гэта на версію. Супер, давай. Поляцелі. Набоі, таму ж там шукаеш... там выгатаўляць можна набоі? Я не ведаў. У Сталкера крафт ёсць? Першы раз такое чую. Калісь паглядзеў, п'яны леш. Сталкер 2 і... Розніло на першых 3... Чакай, бляха, не бачу дорогі. На першых 3 з бюрера з ножа забівалі. Бюрер. Бюрер я ведаю, хто гэта. Пытанняў няма, я яго заваліў. Я хімеру не заваліў. Разумееш? Вось хімеру трабла была. Бюрер не трабла ўвогуле ніякая. Так, што ў нас тут па каменьчыках? 1000 літраў яшчэ. Хутка ўжо збіраецца. Так, Віталь, а хто такі Мечыслаў Грыб? Яго як папярэдніка Вусатага? Грыб, ён проста ўзначальваў савет дэпутатаў, ці хто ён там быў у гэты пераходны перыяд, вось у гэтыя 3 гады. Як гэта, чакай, называлася? Там же ж быў, гэтае вось савецкае уладкаванне, як яна была арганізавана ўлада. То бок там быў ЦК партыі, праўда? ЦК партыі БССР. І Грыб, падаецца, ён быў чальцом гэтай ЦК. То бок быў генсек Гарбачоў, а гэты ўзначальваў беларускі ў такім выпадку. Але мне чамусьці падказвае, што гэта быў Шушкевіч, не? Глава правительства. Гэта ўвогуле не мае дачынення ніякага. Не, ён не ўзначальваў, Віталь, неправда. Ён не мог узначальваць.
Гэта нейкая номенклатурная пасада у такім выпадку. Ён падпарадкоўваўся, а не аддаваў загады нейкія. Так, там наогул трэба рэбаланс па монстрах. Там прыкладна 9 магазинаў. Хімера Супермонстр. У ёй усе сістэмы дублююцца ці нават патройваюцца, плюс кровяносная сістэма не мае вялікіх сусуд, замест багата малых, крыгу сярэдніх, таму яе цяжка забіць. А ўвогуле яе магчыма забіць ці не? Ці гэта мне проста трэба было увесь раштунак свой вытраціць на адну гэтую хімеру, каб забіць? Пасля Шушкевіча ён быў. Можа быць. Зразумела. Добра, ВРВ, зразумела. Ну, карацей, так, рэбаланс патрэбны быў, таму што, памятаеце, мой першы стрым, калі я запусціў з крывасмокамі гэтымі, іх таксама было цяжка забіць. Колькі там было? 6 траплянняў, і яна не здохла, гэты крывасмок адзін. Зноўку з драбавіка. Ну, карацей, такое сабе было цяжкавата. Пры гэтым пры ўсім ён яшчэ і распаўніўся. Адыдзеш ад гэтай вёскі, дзе ён быў, потым такі хоба з'яўляецца на тым самым месцы. Вось, там такое сабе. Крывасіся. Ты як Рудзі. Рудзі таксама крывасісію называў. Там жа ж, калі што, Веталь, глядзі, як было ўладкавана. Там жа ж пасля 91-го году была, па сутнасці, зроблена рэформа, дзе парламент праводзіў законы, а ўжо грыб павінен быў іх выконваць. Я менавіта для гэтага учора ці калі узгадываў табе пра нашу партыю БНФ «Адраджэнне», якая хаця і мела 20% у парламенце, але ўсё роўна праціснула вельмі шмат нацыянальных законаў па мове, па культуры, па курапатах хаця б тых самых. То бок парламент у той час кіраваў краінаю. Парламент зрабіў у той час рэформу таго самага правіцельства, выбарчай сістэмы. То бок з'явіліся пасады, якія былі ўраўнаважаныя сваёй уладаю. Вось, але ўсё гэта было скасавана пасля прыходу Усатага. На працягу году, першага году, як толькі ён з'явіўся, бо ён з вельмі чоткаю мэтаю прыйшоў на гэтую пасаду з дапамогай Расіі. Так, гэта ўсё дзякуючы януковічскаму прэм'еру. Гэта адтуль. Ён вельмі крыва размаўляў на мове, таму вось так крывасіся. Вось адкуль гэты мімас пайшоў. Остановитесь, вось гэтая вось. Усё адтуль. Самае галоўнае, што яны зрабілі, гэта сарвалі дэрасіфікацыю умовы аб перадачы Вільні Літве. Што яны зрабілі, гэта зарвалі дэрасіфікацыю умовы аб перадачы. Не, олдскул. Я лічу, што тут ужо ведаеш на гэты конт. Давайте, хлопцы, дамовімся так, што ў 91 годзе былі зацверджаны міжнародныя межы пасля развалу СССР. Давайте іх прытрымлівацца. Нема чаго тут крыўдаваць ці то на парламент. Так, дзе адсюль? На парламент беларускі ці не беларускі, неважна. Гэта павінна быць проста святым месцам, разумееце? Вось гэтай кропкай адліка, што мы атрымалі незалежнасць, і Літва атрымала незалежнасць, і Украіна атрымала незалежнасць пасля сотні гадоў прымусу, ганьбы і гэтак далей. Трымаймася гэтага. Нельга тут казаць, што Вільня гэта Беларусь, блядь, Беласток Беларусь, Смаленск Беларусь і гэтак далей. Гэта проста не тое, чым трэба займацца увогуле. У нас, выбачайце, калі ўжо зайшла такая мова, у нас ёсць непасрэдна тэрыторыя Беларусі, плотнасць насельніцтва, дзе нізкая, проста абсалютна нізкая, хапае зямлі ўсім. Не трэба яшчэ гэтую Вільню
падымаць пытанне аб Вільні, што была яна літоўская. Трэба, ведаеш, у гэтым выпадку, з майго пункту гледжання, як адстасоўвацца да гэтага. Гэта не даваць літоўцам казаць на міжнароднай арэне, што выключна ўсё, што тычыцца Вялікага княства літоўскага, належала Літве, Жамойції. Вось гэтага нельга рабіць. Тым больш, што зараз там я чуў апошняе такое з нейкай лухты, гэта тое, што тыпу давайце забаронім беларусам ужываць пагоню. Блядь, падурэлі ці што? Ну рэальна. Займацца няма чым вам там у Літве са сваімі, бляха, 2 мільёнамі чалавек. Такія пытанні ставіць, каб іншым забараняць выкарыстоўваць іх нацыянальныя сімвалы. Ну, пиздец просто, іншых слоў няма. Тое, што я буду выкарыстоўваць гэта як нацыянальны сімвал, не вашая справа. Захачу і буду. А ўжо пра тэрытарыяльную цэласнасць я ўвогуле не буду ставіць пытанні. Яны сабе адабралі Вільню, каб гэтую угоду ўкласці з Масквою, што яны без вайны, без супраціву перайдуць у склад СССР. Зрабілі гэта, зрабілі. Штосьці нашыя продкі зрабілі супраць гэтага, нічога не зрабілі. Таму ўсё, прымаем гэта як ёсць. Колькі ў нас яшчэ гэтыя камені збіраць? 80... Чакай. А, гэта той кантракт выкананы. Я штосьці тут... Так, выбачаюся. Так, раскрывайся. Я літаральна на пару секунд адлучуся. Вы бачыце, што ён робіць? Што гэта такое? О, придурак. Ой, так. Ты просто слова не зразумеў? Так, пасля... Чакай. Можа, ты так будеш працаваць добра. Так, а што в старшай школе у вас вучаць на уроках гісторыі? Жыцця вусатага? Слухай, Віталь, я не ведаю, таму што я ж дзяцей вывез і не ведаю, што ў іх сапраўды там зараз адбываецца ў школе. Таму не актуальнае пытанне да мяне. Можа, хтосьці з Беларусі падскажа, калі... Ты, блядь, што ён робіць? Ты паглядзі на яго. Едь сюды. Вось, так. Пасля выхаду Літвы з Саюзу Верхоўная Рада Беларусі хацелі разарваць умову перадачы Вільні Літве. Я ведаю, так, магчыма, допустим. Няхай будзе, не, блядь, просто вырашыў мяне давесці. Паскуда такая. Так, і БНФ зрабіла так, што гэтага не адбылося. Блядь, олдскул, ты уяўляеш, якога памеру скандал гэта быў бы? Ты уяўляеш сабе гэтае? На працягу колькі гадоў, чакай, на той час, 50 год, груба, Вільня была літоўская. Кіраўніцтва Літвы мэтанакіравана літвінізавала гэты горад.
назвала яго Вільнюс на літоўскі манер, зрабіла ўсё магчымае, каб там была выключна літоўская мова, асабліва пасля 91-го года, і гэтак далей, і гэтак далей. Таму што яны лічаць гэта сваёй спадчыну, як і мы. Гэта таксама нашая спадчына. Навошта было адбіраць? Ты уяўляеш сабе, што які гэта прэцэдэнт проста на вось гэтай тэрыторыі, якая кропка накалу? Я лічу, што яны правільна зрабілі, што яны гэтага не дапусцілі. Придется завершать самому уже этот контракт. Так, так бы и сидели зараз, як у нейкім Карабахе або ДНРу. Не думаю, ўсё ж таки, ведаеш, калі б гэта і нават і адбылося, беларусы б ніколі не зрабілі б так, каб нейкія землі былі занядбаныя. Як бы цяжка беларусу не было, але ўсё роўна ён вакол сабе нейкі парадак наводзіць. Таму немагчыма, каб нейкі Карабах адбыўся такі падобна. Але кропка накалу была б тая самая, плюс-мінус. Літоўцы б не даравалі б гэтага, а беларусы просто, успрымалі бы як нешта варожае, тому што все ж таки гэта агульная спадчына. Не можа яна належаць камусьці адному. Гэта, прабачце, не 5 год жыцця і не 10 год. Гэта стагоддзі. Фактар гораду даеш норму камянёў за 5-годку, не. Это просто шаіха глючыць, таму прыходзіцца, бачыш, самому тут вошкацца ўзад уперад. Вітаю цябе, вітаю, добрай раніцы. Гэта быў бы не скандал, а вайна. Вайна. Слухай, магчыма, не хацелася б увогуле так разважаць олдскул. Зусім не хацелася б. Мне падаецца, ведаеш, што усё падбылося як і ў гісторыі. Абсалютна. Бо не было б вайны. Вось як у 12 і 13 стагоддзі ВКЛ арганізавалася шляхам аб'яднанняў, саюзаў, не то шлюбных, не то проста нейкіх там дамоўных і гэтак далей. Вось тое самае падбылося бы ізноўку. Мы б не ваявалі. Літоўцам гэта невыгадна, бо іх там 2 мільёны, а беларусаў 9 мільёнаў на той час было амаль што 10. Вось. Таму яны б сядзелі ціха, і нашыя надта б не быкавалі, толькі тыя, хто купленыя Расею, каб наадварот распаліць гэтае вогнішча. Вось так бы толькі было. Але кропка вось гэтага накалу, напружання, яна паснавала, так. А зараз гэтай кропкі не існуе, як на мой погляд. Максімум, што вось бачыш, толькі існуе, гэта вось пачварны гэты літвінізм дзікунскі, які спрабуюць неяк раздзьмухаць. Дзякуй Богу, гэта адзінае, што яны зараз могуць, і ў іх няма іншых рычагоў. Не, яно бы так не адбылося, іншы механізм утварэння дзяржавы. Згодны, так. Цяжка, ведаш, прабачце, што цяжка вось зараз седзячы перад маніторам, ездзячы на трактары, нешта добрае выказаць. Так, ты права, Вырва, я з тобою згодны. Іншая форма ўтварэння, тут іншая справа ў тым ж яшчэ, што і механізмы іншыя зараз выкарыстоўваюцца. Нарэшце. Зрабілі кантракт, усё. Та выязджай, што ты марудзіш. Паехалі з дамоў гэтыя вось каменьчыкі. Вось і завершым гэтыя 2 кантракты, якія тут побач. А давай на стрымы мы, беларусы, вольныя людзі. Што
што ты маеш на ўвазе, Веталь? Што ты хочаш гэта? Гэта ж, мне падаецца, строка з гімну сучаснага беларускага. Мы беларусы вольныя людзі. Гімн Беларусі. Заспяваць. Чалавеча, ты што не ведаеш стаўленне сучаснае беларусаў да гімну і сімваляў? Сур'ёзна? Веталь, уяві сабе, ось ты украінец, правда? Ты з Украіны. Уяві сабе, што Януковіч перамог у свой час, ось задавіў Майдан. І ён бы зрабіў гэта пад сцягам незвычайна. Давай зараз не жоўта-блакітны не размяркоўваць, як гэта чакай, разглядаць як магчымасць, да? А няхай бы гэта была чырвона-жоўтае штосьці такое. Не ведаю, ці ёсць там такі флаг у вас, ці не, які-небудзь. Вось няхай гэта будзе. Вось ехалі б па гораду аўтазакі, ебошылі бы людзей простых направа і налева з аўтаматаў, з дубінкамі гумовымі і гэтак далей. Уяві сабе гэта проста, вось, на секунду. І ўсё гэта было пад гімн. Вось, да няхай будзе гімн Беларусі, блядь. Ты бы спяваў яго потым, ці не? Вось у мяне такое пытанне да цябе. Ты б яго спяваў? Пры гэтым пры ўсім ты ведаеш, што гэты гімн стварыў не народ, а ёсць народныя гімны, калі што, калі ты не ведаеш. Вось, а яго стварылі па заказу Вусатага, і строкі некаторыя проста выклікаюць абурэнне ў нармалёвых людзей. Таму, калі ласачка, Віталь, акуратна з такой інфармацыяй. Бачыш, ты не хочаш, а мяне просіш. І не падкідвай такіх ідэй. У мяне асабіста вельмі кепскае стаўленне да бягучых сімваляў. І да гімну ў тым ліку. Да музыкі нема. Да тэксту ёсць. В РВ, калі мне было 5 год, я ў 6 раніцы глядзеў целек і пеў гімн. Ого! Нішто сабе. Але потым узрастаў і зразумеў, што гімн свядомых людзей іншы. Вось так і было, так. Так і сталася на Беларусі, на жаль. Сёння гэта так і выглядае. А яшчэ б цябе пасадзілі ў турму, і там бы прымушалі пець гэтую хуйню на працягу Old School. Дзякуй, што і гэтае нагадаў яшчэ. Вось, яшчэ і гэтае. Гэта, калі што, Веталь, гэта табе я кажу пра сапраўдныя дзеянні, якія былі на працягу некалькі год. У прынцыпе, тое, пра што Old School табе зараз напісаў, гэта адбываецца і зараз. Анюта просіць перайсці на добрыя тэмы. Сёння такі класны дзень, вясна пачалася. Давайте аб добрым нечым, давайте. Падкідвай тэму, Анюта. Чаму ты не падкідваеш тэмы? Дарэчы, я не ведаю, як у вас, але ў нас, надвор'е такое сабе. Я гляжу за вакно, у нас там нейкая шэрасць, дождж, усё мокрае. Дакладна ж пацараваць не пайду. Так, ну што, 97, 98, давай, хутчэй ужо, давай, трэба будзе скончыць гэты контракт, паглядзець, што мы можам яшчэ там зрабіць. То не хочется просто ісці спаць, хочется і ураджай-то сабраць нейкі зерневы. Я сапраўды быў упэўнены, што мы тут збяром троху сабе збожжа, пшаніцы ці чагосьці іншага падобнага. Так, не туды. У мяне няма настрою, чарга не рушыцца на месцы, стаім ужо 2 гадзіны.
Ну ось пачынаецца. У самой няма настрою, затое кінуць, каб усе былі добрыя, як кот Леапольд. Анюта кот Леопольд у нас у чаце. Ужо пацяплела, сапраўды. Так, вось тое, што пацяплела, я нават, ведаеш, пры першай жа гэтай магчымасці шапку зняў, ужо без шапкі хадзіў, пацараваў сабе тут. Учора хадзіў у краму, тык дожджык скончыўся, усё адразу зняў, так памякчэла, лагодненька стала добра. Так, все, приехали, адчапіліся. Давайте помыемся, потым будем далей глядзець контракты, якія нам доступны. Что это? А что за дырки у меня на плугу? Чекается, треба будет поглядеть. И на тракторе так само, глядите, некие ось кропочки такие белые. Что за вину? Ну, отчепися. Что это? На парктронике подобное, правда? А тут... Что за холера такая? Это что, бах? Глядите. Болты. Это болты. Ось яны адпавядаюць гэтым. Гэта мадэлі, блядь, якіх тэкстуры болтоў гэтых. То бок, тыпу, яно састарэла. Ну, маецца на увазе, што яно пашкоджанае там і так далей. Ось так яно, ну такое, не... Такое сабе яно выглядае, безумоўна. Так, усё, зарабілі троху грошей. Так, што ў нас ёсць? Па ўраджайнасці. Зноўку нічога. Всё тое самае вайно. Апрыскванне не хачу. За $1000. Праполка таксама не. Бур'ян. О! Вось гэта так, вось гэта трэба. Выдатна. Гэта мы можам. 2 штукі, 2 контракты, 5К. Паціху патроху заробім. Прыгожыя болты на расу падобныя. Так. Я не з таго боку пад'ехаў. Ось, дарэчы. Так, поехали. Куды нам? 41-е поле ближайшее, тому туды ў першую чаргу. Так, земля гэта абразіў. Да я ведаю, што такое земля, перестань. Так, дзед, калі ўсталюеш панелі, ты пачнеш гандляваць электрычнасцю. Так, гэта працуе. У Польшчы, калі што. Можна спакойна ўсталёўваць сабе сонечныя панелі і гандляваць электрычнасцю. Ну, яно там даволі складана вылічваецца, але я ведаю як. Я ўжо глядзеў гэта. Вось таму. Дзякуй Богу, у кіраўніцтва Польшчы, зрабіла вельмі добрую сістэму. У гульне, так у гульне зразумела, што так. І гэта ў 22-й нават было. У 22-й часціны маецца на ўвазе. Ферма 22. Так і ёсць. Тут я же ж не толькі сонечныя панелі, тут я же ж яшчэ ёсць ветрагенератары. Зараз чакай, я пагляжу. Вось тут яна мне падаецца. Будаўніцтва бярош. Вось тут наша... Вось тут жа ж, так? Не. Дзе чакай мы стаімо? Во наша зона. Так, і... Коровы, так, это у нас плот, освятление, іншае нешта.
аздобы усялякія. Гэта мы будзем, калі свой дом будаваць, ёсць такі план зрабіць такую серыю пра будаўніцтва дому. Так, фабрыкі, склепы розныя, так, цяпліцы. Ну, гэта не... О, генератары, бачыш? Ось, сонечны самы дробны 7800, адна панель, вось гэта звычайная побытавая. Ветрагенератор 11400, ось вялікі 750к. Прыносіць прыблізна 67 680 на месяц, ось максімум. То бок ён за, тыпу, пры добрых умовах за 20 месяцаў акупаецца. Сонечная панель, бачыш, тут прыносіць зусім няшмат. Каштуе 93 500, а дае толькі 8000 у месяц макс. Ну, карацей, свае такія асаблівасці. Падпарадкавана ўсё адной логіцы. Прыблізна 9%, 8% ад кошту. Яна дае. А Еўратрак гуляеш, так? Так быў жа стрым у сераду у Еўратрак сімулятор. Сонечная панель патанней будзе. Так, Веталь, польскую ці я ведаю? Так, я жыву ў Польшы зараз. Ды тым больш, я ж у Беларусі жыў у горадні. Гэта такі шматнацыянальны горад, таму польская там адна з асноўных моваў. Таму што суполка польская ёсць, нават школа ёсць, была, прабачце, да 20-го году польская школа існавала ў горадні, зараз яе зліквідавалі. Так, 3 панелькі паставіў, ды 3 гады праматаў інкам. Ну, так і ёсць, так. Ну, гэта ж у 22-м годзе, дарэчы, то выходзіў, ой, 22-м годзе, у ферме 22 я глядзеў аднаго чэліка, які, ну, там ролик такі на 10 хвілін, як найхутчэй зарабіць грашэй у фармінг-сімулятары. І будаўніцтва гэтых вось ветравых генератараў гэта асноўна. Таму што, ну, за літаральна 2 гадзіны часу рэальнага, за кошт таго, што ты прамотваеш проста час, ты сабе можаш зарабіць там каля 10 мільёнаў еўра. Маючы пры гэтым яшчэ і абсталяванне гэтага, якое генеруе грашэй, там прыблізна на 40 мільёнаў, то бок каля 50 вось гэтых ветравых генератараў. За 2 гадзіны. То бок, уявіце сабе, на палях ты траціш на адное поле больш за 2 гадзіны, калі гэта бульба нейкая ці бурак. А тут бах, 2 гадзіны, у цябе ўжо 20 мільёнаў на рахунку. Ёсць такі лайфхак, я ведаю РВ пра яго. Але ж самая гульня не цікавая гэтым. Самая гульня цікавая проста вось з гэтым часам, які ты ў ёй праводзіш, робячы тую ці іншую справу. Вось. Тут у мяне шаіха гэта робіць, таму што проста ўжо надакушала катацца ўзад уперад. Я б зараз з задавальненнем збіраў бы збожжа, але ж няма кантракту гэтага, каб іх халера. Бачыш, вось. Гэта ўвогуле, бляха, што гэта? Морква. Гэта пакута. Збіраць моркву, бурак, бульбу пакута ў гэтай гульні. Вельмі доўга і неэфектыўна. Вось зерне, але 1900 лічы і 1000 за абсталяванне ты аддаш. Ну, такое сабе. Пры да гэтага яшчэ і сорга. Такое сабе. Карацей, ёсць свае гэтыя нюансы. Пасеў, можа пасеў узяць, але ж 2500, абсталяванне 400, ну і зерне. Зерне за нашыя грошы купляць прыйдецца, таму не хачу. 1500 за угнаенні. Таксама 1000 застанецца пасля таго, як выкарыстаеш абсталяванне. Мне падаецца, вось зараз мы праполку гэтую зробім, пойдзем адпачываць. Ужо будзе кастрычнік, правда ж, пасля верасня ідзе. Так,
я калі толькі назбіраў, адразу інвеставаў у зялёную энергетыку ў 22-й, а я, дарэчы, таксама зрабіў гэтую памылку, узяў крэдыт, калі гуляўся, і паставіў сонечныя панелі, і карацей лайно атрымалася. Таму што з крэдытам усім у мяне атрымалася пабудаваць 7 ці 8 станцыяў, ну, адпаведна купіць поле, гэтак далей, але, ну, геймплей не спадабаўся, то бок, калі ты просто чакаеш сабе прыбытак, потым купляеш штосьці за гэты прыбытак, ну, карацей, такое. Усё роўна я павярнуўся да вырошчвання травы, авечкі, вось гэта ўсё. Дзіўна, польская школа ёсць, беларуская школа. Да нема ўжо польскай школы, гэта нема. Всё. Беларуская школа была таксама. Я сею канолу і чакаю, калі прайс пойдзе за гарэ. Яны ёсць, проста іх мала, і там ужо даўно нічога на беларускай няма. Можа, напісы нейкіх мерапрыемстваў. Фоер, вітаначкі. Працаўнікоў калгасу. Не, Фоер, ты памыліўся, у нас не калгас, у нас фермерства, калі што. Гэта троху іншая справа. У нас ёсць свой трактор, свая вось гэтая вось праполачная машына нейкая, бачыш, якой мы зараз карыстаемся. Вось. Таму ўсё наше, ўсё ва ўласнасці. Нічога гэтага, як там Титус, не Титус, як там, забыўся. Чужога не патрабуем, так, а сваё не аддамо. Вось так. Ці неяк так там было, там, чужое нам не трэба, свайго не аддамо. Дарэчы, мэта ў гульні ёсць. Мне падаецца, тут толькі калі сам сабе прыдумаеш мэту. Зарабіць мільён. Ці пабудаваць нешта. Вось як я зараз рухаюся да мэты, каб пабудаваць, напрыклад, поўны цыкл выкарыстання малака. Ты разумееш, што бок зараз мы зробім воўну, ну не зараз у сэнсе, вось першы наш крок гэта воўна, таму што яна прыбытак прыносіць вялікі. Потым мы пераключаемся на каровы, потым атрымліваем малако, потым перапрацоўваем малако, потым будзем яшчэ, мабыць, нейкія там, не ведаю, торцікі, сметану, ўсё гэта рабіць. Віталь, а трактор беларус? Не, трактор ФНДТ, неяк так, это фент называецца. Тут нема, дарэчы, ж толькі ў модах ёсць беларусы, і то мод, наколькі я ведаю, для фермы 25 не быў рэалізаваны. Для 22-й пакуль што працуе, для 25-й не. О, бачиш, якая белорусочка сидить, закаленная. Такая карамелька. Прыватная сельская гаспадарка. Не трэба казаць, як Джордж Буш малодшы, чужога нам не трэба, але сваёму чым бы яно не было. Не, ну над Бушам там добра так пажартавалі, калі ён быў прэзідэнтам, асабліва пасля таго, як ён сышоў. Столькімі масаў нарадзілася, што вах. Што цяжкая праца робіць з чалавекам, ну, пад сонцам. Пад бязлітасным, бляха, еўрапейскім сонцам. Ірак, твоя магіла, Джордж. А, дарэчы, ты глядзеў в РВ фільм пра гэтага, пра сенатара. Здымалі вось дэмакрата, здымалі, калі Байден на першым сроку толькі стаў, ён выйшаў, мне падае, а можа перад Байденом, я ўжо не памятаю. Там было пра гэтага
Ну, як палітыка была арганізаваная ў часы Буша малодшага. Мне падаецца, цудоўны фільм, мне вельмі спадабаўся. Там яшчэ Бэйл гуляў, мне падаецца, у галоўнай ролі. Такі загрыміраваны быў пад тлустага старыка. Пад мяне. Крыстиан Бейл разжэрся да размоў Дзіка Чэйні. Так, пра Дзіка Чэйні. Ты добра памятаеш. Пра Дзіка Чэйні было гэты фільм. Не глядзеў? О, раю паглядзець. Вельмі добрае кіно. Не толькі як мастацкі твор, але сапраўды вельмі цікава там пра ўсё гэта распавядалася. Шчыра скажу, быў з некаторых момантаў уражаны, што яна працуе ў гэтых выпадках не аб'ектыўна, а вось настолькі суб'ектыўна. І шчыра кажучы, вось сёння тое, што адбываецца на баку Амерыцы, вось з-за гэтых нагодаў менавіта яно і выплывае, што ён робіць. Вось гэтыя хібы я маю на ўвазе. Што павінны былі быць арганізаваным гэты матыў аб'ектыўна, каб яно працавала, а па факце яно працуе суб'ектыўна і вырашае толькі адзін чалавек гэтае пытанне. Вось. Так, а багата фільмаў агучана па-беларускі. Ёсць, Веталь, калі ты зойдзеш па спасылцы ў мяне ў апісанні да відэа на YouTube-канал, там у апісанні YouTube ролікаў ва ўсіх ёсць рэсурсы. Што паглядзець па-беларуску. Ёсць два рэсурсы, Кінакіпа і Знічка, найбольшыя з іх, дзе публікуюцца ўсе фільмы, мультфільмы, серыялы, ўсё што заўгодна на беларускай мове. То, калі ласачка, праходзь, глядзі. Вось. Ну і падтрымлівай, безумоўна, каманду і Знічцы, і Кінакіпы, каб яны стваралі больш кантэнту беларускага. Яны як гэтыя, слухай, яны як у вас ёсць, ведаеш такі сайт HDRS-ка? Ён працаваў, бляха, халерную колькасць гадоў. Ён жа ж украінскі, і там таксама шмат выкладаецца. Вось нешта падобнае і нашыя хлопцы зарганізавалі. Так, тым часам уже 91% на гэтым полі. Хутка ўжо будзе 100. Перайдзем на наступнае і закрыем гэты месяц ужо. Скончым верасень, перайдзем да кастрычніка. Мне падаецца, мы так сёння праматаем да лістапада. Зараз будзе кастрычнік, потым лістапад. Калі ў лістападзе будзе ў нас пакос, мы пакосім, прадамо. І я спадзяюся, што грошай хопіць нам на набыццё гэтага вось перапрацоўчага завода, каб тканіну ўжо можна было вырабляць. І на сённяшні дзень мы мэту маю зробім. Усё, што хацелася зрабіць, па сутнасці мы дасягнем. А штось здымаюць беларусы на мове? Слухай, у асноўным гэта аўтарскае кіно на бягучы момант, потому што, як ты разумееш, дзяржаўная кінастудыя, яна маецца, яна ёсць, але не здымае нічога на беларускай. Ну, па-першае, трэба табе разумець, што кіруе гэтым беларусфільмам чалавек, які некалі зрабіў скандал у адной краме ў Беларусі. То бок ён зашоў у краму, і дзе на касе стаяла гандлярка, якая размаўляла беларускаю.
і ён сказаў ёй, трэба размаўляць дзяржаўнай расейскай мовай, карацей там усялякімі словамі яе пакрываў за тое, што яна, бачыце, з ім па-беларуску размаўляла. Гэта трапіла ў сетку, і ён стаў вельмі вядомым чалавекам. І гэты чалавек узначальвае, калі што, Беларусьфільм. Так што вось такія справы. Хаця павінен, па сутнасці, сядзець у турме за гэтае. Так, 76-е поле. Паляцелі. Ой, далёка. Забыўся пра балы каналу, а? Апошні фільм «Купала» па-беларуску быў. Я не глядзеў, таму і не ўзгадаю. Крама — гэта магазин. Так. Крама, склеп — гэта магазин. Па-расейску ці па-украінскі таксама. Так, чакай. Во, усё, убачыў ужо. Дзе гэтае кола чырвоненькае? Так, вось гэтае поле? У сэнсе, дык яно ж чыстае. Глядзіце, вось гэтае поле трэба ад бур'яну звальняць. Як гэта? Цікава. Яно ж чыстае. Цікава. Не, ну я б гэтае поле ніяк бы не зрабіў сам, без шаіхі. Гэта ж немагчыма, тут не бачна нават, дзе праехаў, а дзе ехаць. Жосць. Так, дарэчы, такі прышпільны фільм. «Купала»? «Купала». Цікава. Будзе шанец, пагляджу. З найлепшых, што здымаў Беларусьфільм. Трэба яшчэ паглядзець, хто там рэжысёрам. Таму што апошняе, што я глядзеў ад Беларусьфільму, гэта... Як гэта? Гэта было старое. Штосьці. Я глядзеў пра слуцкі ўзброены чын. Во. Апошняе, што я глядзеў. А ён быў зняты ў канцы 80-х. Меня только что ограбили. Дети. Як пацукі галодныя. Гэтыя дзеці. На чорных лядах, так. Выдаецца, так і называўся гэты фільм. Янкоўскі здымаў, калі цябе гэта нешта кажа. Янкоўскі, ён жа ж, чакай, ён не расеец Янкоўскі? Янкоўскі, нешта расейскае, мне падаецца, там ёсць у іх. У іх актор Янкоўскі. То бок гэта нехта з нашых? Не, я не ведаю. Калі што, не ведаю Янкоўскага. Як рэжысёра. Так, 29%.
Давайте паглядзім, можа кантракт з'явіўся якісьці. Гэта мы забяром капеечну. Не, нічога няма. Слухайце, не падабаецца. Вось мне вельмі не падабалася, як фармаваліся кантракты ў 19-й фармінг-сімулятары. І тут тая самая лайно. Бачыце? То бок раніца пачынаецца, у цябе ёсць нейкі там спіс кантрактаў. Яно яшчэ дапоўніцца да сярэдзіны дня, але потым ён усё ніяк не рухаецца, ён не адпавядае вось становішчу на палях аніяк. А што тут? 73 гэта. То бок, ну... Не разумею. Няўжо ж гэтыя аўстрыякі, якія робяць гэтую гульню? Хаця, чаму я пытаюся? Вось такой галаве паўзнікла пытанне. Няўжо яны не гуляюць самі ў сваю гульню? Вядома ж, не гуляюць. Яны на яе глядзяць выключна як на сродак заробку, а не на як на гульню. Купрыда. Только Купрыда. Я знаю, что толькі Купрыда ведаю. Купрыда. Блядь, знаёмая, штосьці КВНскае. Мне падае КВЗ. Купрыда. Штосьці адтуль не падаецца. КВЗ нулявых чамусьці ўзгадваецца на гэтае. Усё, узгадаў. Гэта ж галава каманды БГУ ў 90-е годы быў. Вось. А потым ён увайшоў у склад КВЗ, дапамагаў Маслякову, а потым сышоў адтуль. Мне падаецца, ён сышоў акурат такі ў Кіеў. Вось, і ён потым дапамагаў Зеленскаму яшчэ ў квартале 95-м. Леонид Купрыда, так. Чакай, а няўжо ты не ведаеш, калі вось так за КВЗ Танковіча? Няўжо ты не ведаеш? У вас жа ж яшчэ ёсць з каманды ЧП з нашых гэты, ён таксама асеў у Кіеве, разам з Танковічам быў, бляха-муха, такі заікаўся яшчэ хлопец. Я чомусь зараз узгадаў алыя паруса іхныя, дзе ён гуляў там прыдрукаватую гэту асоль. Просто трошак, бля. Я пра КВЗ, калі што. Выбачайце, калі у мяне бывае такое, што нешта ўзгадаю цікавае, смешнае, сам сабе пасмеюся. Ну як тут можна было рабіць кантракт, я не разумею. Тут нічога не бачна, дзе ён едзе. Ніякага следу няма увогуле. Ні адколаў. Можа, калі б я рабіў, то колы хаця б былі. А тут ніякіх слядоў няма. Зараз бы ведаць нешта пра КВЗ, акрамя каманды Далс. А ты глядзеў такі позні КВН уже з Далсамі. Я наадварот глядзеў яго да года 17-го ці 18-го. Апошняя каманда, вось, якую я глядзеў, гэта была, блядь, як яе, там такая тоўстая яшчэ цётка была. Як яе, бляха-муха, вылецела з галавы. Пяцігорск, каманда Пяцігорска. І там гэта, па сутнасці, быў нейкі тэатр Пяцігорскі, які ўдзельнічаў. Вось. І яны проста, настолькі былі аб'юзерамі на сцэне заўсёды, што, і такія шуткі ў іх. Гумар спецыфічны, які ў 20-м годзе проста ўжо, прабачце, на ваніты цягнуў, але вось гэта апошняе, што вы згадалі. Картункова, так, Веталь, глядзі ты. Веталь, ты што, КВЗшнік, ці што? Я глядзеў яго толькі заради Далса, гэта позняя каманда. А няўжо табе не падабалася ў такім выпадку, калі ты Далс глядзеў, задоўга да Далса была такая каманда, як Фёдор Двінятін, дарэчы. Мне падаецца, яна лепшая была за Далс. Потым, што яшчэ было такога цікавага? Піцерская каманда, канец 90-х, там 97-99 год, дзе быў, дарэчы, гэта лысы маленішкі. Забыўся крацей на імя, потому што ён нават з тэлебачання потым знік ужо.
Яны таксама, у іх такі гумар быў вельмі падобны на Далс. Old School, калі раптам, я не ведаю чаму, але раптам ты прапусціў Лігу смеха, паглядзі за камандаю Празрысты гоншчык, гэта першая, проста, на мой погляд, разрыў. Там яшчэ ёсць каманда з... Прабачайце, у меня опять гэта амнезія разам з дэмінцыяю. З такога ж юмару Дамніцкі, хтось там яшчэ быў такі, крацей. Яны ўтраіх на сцэне былі. Вось падаецца, яны, вось гэтыя дзве, Празрысты гоншчык з Дамніцкім, касмічныя войскі, ветэраны касмічных войск, вось так яна называецца. Вось, яны лепшыя за Далс 100%. Я без наукаў згадаў гэтага празрыстага гоншчыка, там Марк казаў, у мяне ёсць шмат пытанняў да Зеленскага. У яго пытаюцца, якія, напрыклад. Ну, ён, напрыклад, хто загострывае крошкі у краваці, калі ты хлеб ясі? Хто загострывае гэтыя крошкі, якія падаюць? Просто разрыў. Я аж на пад стол у той час палез. Ліга смеху нешта знаёмае, вельмі добра. Я раю табе з першых сезонаў паглядзець, таму што, сезонаў было шмат, мне спадабалася. Топавая ліга. Да пачатку вайны проста мега топ. Ветеринары космічных войск є такія. Ветеринары. Не, класная команда. Просто. А там у іх яшчэ, я памятаю, команда была такіх маладзёнаў. Яны на сцэне выпадкова стралялі заўсёды. З ім яшчэ Дорофеева там выступала. У КВЗ, так, украінская КВЗ. Але значна лепшая, вось шчыра кажу табе, значна лепшая, бо у камандаў было больш значна волі, і яны рабілі тое, што хацелі. Зеленскі ў гэтым плане, ён зрабіў топавую рэч. Ніякай павесткі не было, нічога такога. Усе каманды жартавалі аб тым, што актуальна на той момант. І ўсё такое. Крацей, спецыфіка свая ёсць, але, крацей, гумар топавы, мега топавы. Не, цэнзура была. Там заўважна, што цэнзура была, дарэчы. Цэнзура была, і там вельмі шмат было рэчаў. Як і сам квартал, калі ты глядзеў, можа, квартал 95, там вось такі гумар, ён спецыфічна быў накіраваны на тое, каб высмеяць дзяржаўную раду, напрыклад, ці Парашенка, ці Януковіча, безумоўна, там, хто яшчэ ў іх такі быў з персанажаў. Марківа, Клічко, вось яны высмейвалі. Той бок яны высмейваюць адных і тых жа палітыкаў. Вось, і гэтае самае было ў Лізе смеха, то бок нейкі такі цэнз усё ж такі існаваў. Але у параўнанні з КВЗ маскоўскім пытанняў няма, проста неба і зямля. Калі КВЗ расійскіх гэта ўсё проста догмамі усыпана, і Маслякоў там рабіў нейкія рэчы невыразныя проста. Не ведаю, як там хлопцы з ім увогуле працуюць. То тут гэтага не было. Такой вось гулага гумарыстычнага не было. Всё, звольнілі. Паляцелі да хаты. Зараз забяром сабе гэты кантракт і будзем класціся спаць, каб пачаць кастрычнік ужо. І што сабе падскочыў?
Так, потиху едем. Потім направо і до хати. Так, а у вас щось... Хтось восьмого... Не, Віталь, гэта немагчыма. Там не толькі немагчыма высмеяць яго, там нават просто у бок нешта крывое сказаць немагчыма. А чым ты кажаш? Чакай, Віталь, ты, напэўна, не знаёмы з беларусамі. І павестка, калі табе даюць 2 гады за смайлік какашка пад паведамленнем аб міністры унутраных справаў. То бок ты, як чалавек, просто карыстаючыся тэлеграмам, напрыклад, чытаеш навіну пра міністра ўнутраных справаў і ставіш смайлік какашку. І за гэта ты атрымаеш 2 гады зняволення. Разумееш? Вось такая рэчаіснасць у беларусаў, калі што. Гэта на ўсяляк выпадак, калі раптам хтосьці будзе крычаць аб тым, чаму на вуліцы не выходзяць беларусы і гэтак далей. Таму што, блядь, таму што, як жыць у такіх умовах? До 20-го года можна было? Хазе, ці можна было, ці было такое ўвогуле, я на гэта не звяртаў увагі. Але old school, я табе так скажу, паглядзі канал на ютубе ёсць, ён называецца «Народны рэпартёр». Там два мужыкі вядуць, і Кабанаў і як яго? Петроўскі. Вось, яны да 18-го году рабілі шмат матэрыялаў пра чыноўніцтва, адпаведна пра аднаго з сілавікоў берасцейскіх, і на іх была Пятрухін і Кабанаў, так. Вот. І на іх была заведзена крымінальная справа ўжо на той час. Гэта было да 20-го года. Так што наконт гэтага вось я зусім не ўпэўнены, што можна было так рабіць. Так, чакайце, я хацеў паглядзець, дзе наша вось жывёла. Ежа ёсць. Усё хапае, бачыце, 11. І тут у гэтых увогуле яшчэ, глядзіце, ёсць і трава, і сена, трошкі воўны, добра. Ну ўсё, хлопцы, пабеглі да хаты, пабеглі ў гэту гасцішку, будзем адпачываць, класціся спаць. Класціся спаць, тут нічога не з'явілася, праполка нічога, пасеў нічога, апрыскванне, перавозка дрэваў, нічога. Угнаенне мы не будзем чакаць, усё, пабеглі. Праз поле кукурузы. За палітыку, зразумела, можна было атрымаць пасрак. Яны не пра палітыку old school. Яны здымалі ролікі пра, напрыклад, акумулятарны завод. Якая гэта палітыка? Гэта не палітыка. Гэта экалогія, прамысловасць, але не палітыка. І яны здымалі ролік, таму што ўсе СМІ адмовіліся, за што яны атрымалі сваю крымінальную справу потым. Яны здымалі ролік пра наваколле берасцейскае, дзе адзін з супрацоўнікаў МВД набіў морду камусьці з гэтай вёскі, і там пачалася заваруха такая, што тыпу набіў морду толькі за тое, што гэты чалавек яго абскардзіў ва ўдзельніцтве з... Осень прыйшла. Кастрычнік тут. Слухайце, можа будзем хаця б кукурузу збіраць сёння, не ведаю, але ж толькі дождж ідзе. Непрыемна. Вось. І там быў звязаны гэты начальнік, ну гэта не МВД, ўсё ж такі на абласным узроўні. Ну, карацей, начальнік вось гэтай берасцейскай вобласці па паліцыі, міліцыі. Ён быў звязаны з наркатрафікам. Вось яны звязалі гэта і апрасілі хіба што 5 ці 7 чалавек. Яны далі паказанні супраць гэтага чалавека. Вось за гэта яны атрымалі. То бок за тое, што яны сабралі скаргі на адным канале пра дзейнасць берасцейскіх міліцыянтаў. Ні разу не бачыў дружыну вусатага, ей не было. Дружыны не было. Ну, жонкі не было. Ёсць толькі відэасведчанне, а так
Ён заўсёды з нейкімі блядзямі валандаецца. Як тут у вас цёпла, авечкі? Спадзяюся, што цёпла. Нормас, прырастаю, слухайце, воўны тут не хапае з этого заводу. Трэба паглядзець, колькі ён каштуе, мне падаецца, каля 100 000. Ты жывая там? Эй! Вочы заплюшчаны, але яна дыхае, значыцца жывая. Ну, за месяц карацей гэты куб і яшчэ адзін маленечкі. Усё, так. Давайте глядзець, што ў нас па кантрактах змянілася ў кастрычніку. Ураджай. Гэта што? Гэта тая самая морква? Не, гэта ўжо бурак. Гэта бурак. Гэта сланечнік, маленечкае поле. Бавоўна. Фу, бавоўна. Ну, тут за кошт таго, што можна арандаваць, то можна і сабраць, насамрэч. Вось зернейка, соя. Соя. Так, тым часам, культывацыя, баранаванне яно ж. Ну, няблага, можна ўзяць будзе ўсе 3 гэтыя кантракты, зрабіць гэта ў нас будзе 8, 11, 12 тысяч. Опрыскванне не цікава, прополка не цікава, бур'яны 900 не цікава, сухастой не цікава пакуль што. Ну, шчыра кажучы, я спадзяваўся на большае. Я думаю, што мы тут з ураджаем троху лепей зробім. Пры гэтым усім я спадзяваўся на поле кукурузы, што нам дадуць кантракт на апрацоўку кукурузы. Вось гэтай даволі вялікае поле, шмат можна было зарабіць на ім. Сапраўды. Але ж не даюць. Грыша Лукашенка хтось бачыў? Там жа ж мімасы з ім ёсць, што ён там на вайне загінуў яшчэ да нараджэння Лукашенко. Там хапае смеху пра Грышу Лукашенку. Так, мне падаецца, пакуль што ў нас ідзе дождж. Нам трэба браць вось гэтыя кантракты. Вось гэтыя, так. Так што бяром. Гэта павяртаем. Бяром баранаванне. Чапляем наш прычэпчык. Едзем паціху баранаваць. Пакуль дождж ідзе, ўсё роўна ўраджай кепска збіраць, ураджайнасць будзе малая. А мы тым часам зробім трошачкі грашэй. Вось гэтых 11 000. Трэба будзе яшчэ паглядзець, колькі нам трэба ўсё ж такі грашэй на перапрацоўчы завод, каб рабіць тканіну. Колькі нам збіраць гэтых грашэй трэба. Так. Будоўля. Сюды. Так, генераторы, культывання, теплички, точки, кропки продажу, фабрики. Фабрика ткацкая. Мне патрэбна дрэваапрацоўка, цэмент, пластик. Ці не, штосьці не так, товары на розную прадукцыю. Зразумела. Ось млечны завод, виноградня, зерный млын, папяровая фабрика, лесопилка, природильня, 180 000. Вау, шмат. Ось гэта таксама павінна быць нешта чырвонае такое. Слухайте, 180 000, ну і кравецкая майстэрня за 36 усяго. То бок нам патрэбна 216 000. Шмат. Мы не паспеем за сёння, я ўпэўнены. 100% не паспеем. Врыск, вітанашкі, шановна цябе. Вітаем тут. Як кажуць, заходзь, расслабляйся, закидвай нагу на нагу, запар харбаты сабе абавязкова з некім печывам і насалоджвайся.
культурніцкую справу, бачиш? Як у нас усе добре йде з допомогою шаї. Ось так нехай буде. Пакуль што у нас няма магчымасці збіраць ураджай з-за дажджу, але хутка скончыцца павінен. Все ж таки гэта па кастрычніку у нас. Вось. Трава у нас не адрасла. За 1 месяц яна не адрастае. Трэба паглядзець будзе ў лістападзе. Спадзяюся, што ў лістападзе яна ёсць. Выбачайце. А дзень народжання вусатага выхадной дзень на Беларусі? Не, дзякуй Богу, яшчэ да гэтага не дашло, але мне падаецца, хутка станецца. Дзякуй, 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 даві іх гусеніцамі. Ах, каб былі тут гусеніцы, слухай. Каб тут толькі былі гэтыя гусеніцы. Можам, дарэчы, зрабіць наступнае. Калі вось будзем пераязджаць з поля на поле, можна будзе патрапіць у кагосьці з мінакоў. Таму што, наколькі я памятаю, тут гэтае сутыкненне з непісямі яны магчымыя. Вось можна на таран пайсці. На такі. Тру-ту-ту-ту-ту-ту. Карацей, няхай працую. Врыска, распавядзі, калі ласка, што за значок такі 2023, гэта што? Мне цікава, таму што я сустракаў яшчэ было 2022 ў кагосьці, ці там 2018 нешта было. Адкуль гэты значок? Спераду, перад тваім імём. Сёння я бачу яшчэ там нешта па КС-цы ёсць. Я бачу, што CS2 Майнкаст нешта там працуе. Хіба што нейкія матчы ідуць. Было б добра паглядзець, калі што. Паціху, патроху, 17% ўжо, хутка будзе там 20. Неба, дарэчы, не падобнае на дажджлівае, правда? Не павінна быць дажджу, калі такая воблачнасць. А ведаеце яшчэ, што мне ў галаву прыйшло? Калі ўсё складзецца добра, то праз месяц я ўжо буду з новай хаты стрыміць, а там у мяне будзе свой кабінет. Блядь, што не зрабіў? А гэтая палоска для каго пакінуў?
то, мабыць, сваім тварам можна будзе засвяціць, камеру паставіць, свет паставіць, каб усё выглядала, так бы мовіць, па-багатаму, па-стрымерскаму. Олдскул і бац нахуй у спіс экстрэмістаў. Ты лічыш, што ўключаць? Мне падаецца, што з гэтымі кроплямі падпісчыкаў ніхто нават не звяртае ўвагі. Гэта ж не тысячы, не дзве. Калі там, дарэчы, уключылі ў спіс экстрэмістаў Мелказёрава? Калі ў яго было на гэтым канале «Загляне сонца» колькі? 5-6 тысячаў чалавек. У любым олдскул ты так кажаш, нібы гэта неяк паўплывае на мяне. Я ўсё роўно не еду, не езжу ў Беларусь ніяк, не маю такой магчымасці. Тыпу, ну, якая розніца? Што гэта зменіць? Траплю ці я не траплю? Дык не ў колькасці падпісчыкаў справа, мне падаецца ў колькасці. Таму што я не памятаю ніводнага чалавека, які б трапіў бы ў гэты спіс, у яго было б мала падпісчыкаў. Ну вось, менш 1000 хаця. Ніводнага не памятаю такого. Гэта заўсёды трапляе туды толькі той, у каго ёсць аўдыторыя, плюс-мінус, на якую ён распавядае. Ну, то бок, нейкія, ведаеш, такія прыкметнікі, блядь, як гэта называецца? Лідера меркаванняў, вось так гэта называецца ж. Калі ёсць нейкае такое ўражанне, што ягонае меркаванне, якое ён транслюе, чалавек мае на ўвазе, каго ўключаюць у спіс экстрэмістаў, яно ўплывае на вялікую колькасць людзей. Вось неяк так. І кажу, вось найменшы канал, які трапіў у экстрэмісцкі спіс, гэта быў канал Мелказёрава з «Загляне сонца». І тое, мне падаецца, яму трапіла толькі таму, што за жыццём малінай сочаць вельмі пільна, а ён там рэкламаваў гэты канал. Вось толькі з-за гэтага так адбылося. Была навіна, што на стрымера які свастыкі маляваў у Расце, пратакол склалі і затрымлівалі за мапам, а потым паглядзеў хлопцы, 100 падпісчыкаў было. Сур'ёзна, вось такая, ну, блядь, тут відаеш яшчэ калі амап, там і камеры, напэўна, былі. Нешта такое, ну, можа, мееш рацыю. Я дакладна ведаю, што цябе моя жонка падтрымае. Яна тая яшчэ стыкуха. Але з іншага боку, ўсё ж такі, калі ты тварам сваім свеціш, то і у падпісчыкаў больш пазітыва аб цябе складаецца, яны больш хочуць падпісацца з-за гэтага. Ну вось з-за гэтага я так мяркую, можа. Паглядзім, карацей, яшчэ мяркуем не адзін раз, не адну сотню разоў. Чат Прага беларуская у Варшаве 600 падпісчыкаў, а экстрэмісты? Беларуская Прага, ага. Цікава. Карацей, хутчэй за ўсё гэта складаецца з-за таго, ці трапляе нейкае вока спецыфічнае на гэтыя чаты, каналы і гэтак далей. Ну, будзем бачыць, карацей. Будзем глядзець. Гэта я так. Як кажа, думкі ўслых.
думкі ўслых, тому што з аднаго боку я яшчэ не ведаю сам, ці я на камеру сабе паводжу нармалёва, ці не, вось зараз сяжу, прабачце сабе, разваліўшыся як кароль нейкі. А вось так себе весці на стриме не ведаю, ці будзе каму цікава назіраць за гэтым. Так, Веталь. Вікіпедыя кажа, Галіна Радзівонаўна, Лукашенка жонка. Ён жа ж развёўся, яго няма жонкі. Ён жа ж халасцяк, як там зайздросны халасцяк кажуць, правда? Там пра Машу павінна быць яшчэ напісана штосьці. 20гадовая такая прафурсетка, якая дэпутаткай стала ў 21 год зненацку пасля танцаў з Лукашенка на балях. Калі ты так адкрыта кажаш аб палітыкі, то ты ствараеш кейс, каб ебаць усіх беларускіх стрымераў. Ну, можа быць. Але ж не ўсе ж гэтым займаюцца. Я не столькі пра палітыку ведаеш, столькі проста пра размову. То бок я ж ствараў канал не дзеля таго, каб менавіта палітыку абмяркоўваць. Гэта проста людзі падымаюць гэту тэму. Гэта часам тое, што мяне хвалюе, што я цікаўлюся і гэта абмяркоўваю. То бок, хутчэй за ўсё, як табе сказаць, я-то ствараў канал просто каб папіздзець, правда, выбачаюся за такое меркаванне, можа камусьці не спадабаецца. Каб не было тэмаў, якія трэба пазбягаць, не разумееш? Каб можна было абмяркоўваць што заўгодна, апроч рашызму. А просто частымі я меркую такі, што ўсё накіравана ідзе на палітыку. То тут, то там, але ўсё роўна палітыка, вайна, бо час такі. Ох, колькі багны наліпла ўжо. Мыцца не перамыцца будзе пасля гэтага дажджу. Таму што ў сваёй большасці яны БЧБ. Ну, я б сказаў, што ў большасці сваёй усе людзі адэкватныя, а не БЧБ. Маты расійскія нават у беларусаў. Што ты маеш на ўвазе, Віталь? Маты лаянка ў сэнсе, так? Ты... Калі б пра лаянку маеш на ўвазе, то насамрэч ёсць шмат беларускіх слоў лаянкі. Адзінае, што адрознівае ад расейчных, гэта тое, што там акцэнты расстаўлены трохі па-іншаму, і лаянка беларуская гэта хутчэй як праклён гучыць, тыпу, каб цябе панос прыбраў ці нешта падобнае. Лаянка. Лайка гэта сабака такая. Адэкватна гэта такое. Я разумею, што гэта суб'ектыўнае, вядома. Вядома, што суб'ектыўнае, так. Гэта ж, калі казаць пра расійскія лаянку, то яна ж проста ідзе ад ад злачынцаў, праўда ж, якія там сядзелі. Вось тое, што адбываецца за кратамі і гэтак далей, то в асноўным лагернае мінулае, так бы мовіць, Савецкага Саюзу. Вось так яно вылазіць. Мне падаецца, што ва ўкраіне тое самае. Там ты ніяк не перакладзеш некаторыя маты, якія выкарыстоўваліся здаўна, вось, проста на украінскую мову.
тым больш, што асноўная частка гэтых слоў лаянкі, яна паходзіць хутчэй з крымінальнага асяроддзя, як яго, Адэсы. Той же самы Пацан, Поц, усё ж адтуль ідзе. Менавіта з гэтага горада. Що ты крутишься на месцы? Спакойся ўжо. Па ўсіх пытаннях 30 БЧБ, 30 ЧЗ, 40 пахуісты. Уже подрахаваў. Old school. Вывел формулу 30-30-40. З іншага боку, Old School, калі кажа, што гэта будзе прэцэдэнт наезду на ўсіх беларускамоўных стрымераў. А мне падаецца, што прычына там будзе не ў гэтым, не ўва мне, дык 100%. Калі такое нават і адбудзецца. Прэцэдэнт тыпу не трыгера, каб не бясіць звера гэтага. Ну, ў такім выпадку, чаму украінцы не адступілі, не аддалі ўсю тэрыторыю іншаму зверу? Бо так неправільна. Немагчыма жыць у страхе пастаянна. І сваё аддаваць не хочацца. Нават той кавалак волі, якая ёсць яшчэ. Няхай сабе і з-за межамі, няхай сабе не прадкавана гэтым установам, якія там існуюць. Я разумею, што большасць насельніцтва беларускага там жыве дасюль яшчэ, пытанняў няма, але ж гэта не азначае, што мы павінны усе, хто транслююць адэкватную павестку чалавечую, з нармальнымі чалавечымі каштоўнасцямі, заткнуцца толькі таму, каб не бясіць неадэквату. Гэтая пазіцыя кепская, мне падаецца. Яна неправільна ў сваім корані. Так, тебе просто уябаць лягчэй, калі ты лицом светіш. Ну, калі груба, то так, вядома, што так. Так, але беларусы жывуць? Не але, а ўсё яшчэ. Жывуць вечна. Тут нішто не пераможа гэта. Калісьці пасля паўночнай вайны на тэрыторыі Беларусі засталося 2,5 мільёны чалавек. Усяго. І бачыш, перажылі. А зараз 8. Хуй з два яны нешта зробяць з гэтым. Калі 8-9 мільёнаў жыве. У стране жывуць, вядома ж, ну дзе ж яшчэ?
А ў жахе, ну так. Хтосьці ў жахе, хтосьці, як заўсёды, камень за паху паклаў, чакае на час. Хтосьці прымае рэчаіснасць, як яна ёсць, і спрабуе проста выжыць, не падпарадкоўваючыся жаху ці чамусьці іншаму. Як кажуць, проста адаптуюцца да моў, якія сёння ёсць. Ім скажуць, скачы на адной назе, яны будуць скакаць на адной назе. Скажуць спяваць, будуць спяваць. Усё дзеля таго, каб выжыць, каб спакойна існаваць. Бля, як мяне ванітуе вось тое, што ён робіць. На што ты катаешся ўзад уперад вось так? Няўжо аднаго кола мала, трэба два рабіць. Хтосьці жыве, хтосьці не. Можа быць. Так, а чаму у нас выйшла зрабіць так, што мы зрабілі, а чаму у нас мы не робім? Ты здурнеўся, што ветер? Як гэта мы не робім? Усё было зроблена, але я проста, калі ўжо такая размова пайшла, ты маеш на ўвазе, што ў вас атрымалася перакуліць рэжым Януковіча, які па сутнасці пачынаў рабіць тое самае, што робіць тыпу Лукашенка. Але ты памыляешся ў такіх умовах, параўноўваючы тое, што рабіў Януковіч, што рабіў Лукашенка. Па-першае, умовы, якія былі ў Лукашэнкі, гэта будаўніцтва з 94-го году, я тебе падкрэслю, з 94-го, ты, мабыць, яшчэ і не жыў тады, ці не атаясамліваў сабе, як украінцы, напрыклад. Вось. Але на гэтай пасадзе ён адразу пачаў з ліквідацыі незалежных інстытутаў. Усё, каб было належнае, вертыкальнае, каб належала выключна яму. Спачатку гэта палітычная сістэма, потым эканамічная сістэма. Цалкам. Усё, што зараз называюць дзяржаўным сектарам, па сутнасці ўсё належыць яму. А дзяржаўны сектар у Беларусі, наколькі я памятаю, 67% эканоміцы. У вас ва Ўкраіне ўсё не так. Зусім не так па гэтаму прынцыпу. Да гэтага дадавай яшчэ, што ўвесь сілавы блок, які належыць сёння яму, па сутнасці, мае яшчэ адгалінаванне асабістай бяспекі, то бок нейкая такая міні-армія, якая налічвае ад 3 до 5 тысячаў чалавек. Свая армія частная, як у Кадырова, напрыклад. Яшчэ ёсць шмат структураў, якія падпарадкоўваюцца выключна яму. Яны, дарэчы, даюць прысягу яму, а не народу. Вось. І што яшчэ па умовах? Дадай да гэтага, што 30 гадоў такой сістэмы усталявання, існавання і выключную, падкрэсліваю, выключную падтрымку расійскай улады на ўсё гэта. Як з боку Ельцына, так потым з боку Пуціна, вядома. Вось. Калі мы пачалі сваю справу, і, дарэчы, я табе прыгадаю, што гэтая справа ў нас ідзе з 96-го году, 97-й, потым 2000-й, потым 2006-й, потым 2010-й. Адзіны год, калі беларусы не спрабавалі зрынуць гэты рэжым, гэта, па сутнасці, быў 2015-й, таму што адбылася вайна ва Ўкраіне. І тое з'явілася каля сотні чалавек на плошчы. Нават у той час з'явіліся людзі, якія казалі, што ўсё гэта фальсіфікацыі і гэтак далей. Выбух у 20-м годзе, 1,5 мільёны чалавек у вымушаную эміграцыю. Курва, блядь, ты яшчэ нешта кажаш, што мы нічога не робім, ты зусім што?
Што ў вас было? Глядзі, у вас абшар на 40 мільёнаў чалавек. Самая магутная, самая вялікая краіна ў Еўропе. У вас, як і ў нас, была падзел на ўсходнюю частку, заходнюю частку, але з 40 мільёнаў бюджэт вышшы, дзяржаўны сектар меншы, ахоп сілавікамі меншы і горшы. У вас проста іншыя умовы былі, разумееш? Проста іншыя умовы. Калі вы будзеце ігнараваць наяўнасць умоў, ну, выбачайце, што за аналітыка. Вы, блядь, чым займаецеся ў такім выпадку? Можна запытацца, Веталь, колькі ў вас зараз палітычных вязняў? Вось пералічы, калі ласачка. Колькі у вас зараз палітычных вязняў? Колькі было арыштавана і прайшлі праз суды з, давай так, хуй з вамі, не з 20-го году, як у нас, давай з 22-го году. Колькі чалавек прайшло праз палітычны пераслед? Ніякіх 1,5 мільёна вымушанай міграцыі няма. Палітычныя матывы ў блізка паўмільёна чалавек. Паўмільёна чалавек выехала олдскул толькі ў заходнія краіны. Выключна ў заходнія краіны, праз польскую мяжу. 500 000 чалавек. Адпавядзі на пытанне вельмі проста. Колькі чалавек паехала праз усходнюю мяжу? Ёсць падлік? Статыстыка такая ёсць? Ты яе нідзе не знойдзеш, яе не вядуць проста-напроста. Колькі беларусаў выехала ў Расію? Адзінае, што ты можаш пацвердзіць ускосна, што каля 1 мільёна чалавек беларусаў пражывае на тэрыторыі Расіі. Стала. Вось дадай, калі ласачка, 1 мільён тых, хто паехалі ў бок Расіі, не захацелі ехаць на захад, і 500 000 тых, хто паехаў на захад. І атрымаеш 1,5 мільёна, якія маю на ўвазе. У вас няма, Веталь, бачыш? Добра, калі ты не ведаеш. Я тебе просто патлумачу, што з 20-го году праз судовую сістэму па палітычных стацях. Вядома, што яны не называюцца палітычнымі, але ўсё гэта звязана з нейкім непадпарадкаваннем міліцыі, не ўзаемадзейнічанне з сілавымі структурамі, абвінавачанне ў экстрэмізме і гэтак далей, і гэтак далей. За публічныя нейкія паведамленні ці выявы свайго меркавання. У Беларусі з 20-го году прайшло 90 000 чалавек. Па судах. Дасюль яшчэ за кратамі знаходзіцца 1500 амаль што чалавек, асуджаных па палітычных матывах. У тым ліку 10 палітыкаў з 20-го году асуджаныя на тэрмін ад 17 гадоў і вышэй. І ўжо 2 гады іх трымаюць у рэжыме інкамунікада, то бок ім не даюць размаўляць нават з адвакатамі. І ты не ведаеш, яны жывыя ці не жывыя. Нават гэтай інфармацыі няма ў агульным доступе. Гэта проста зноўку табе, Веталь, пра розніцу умоваў, у якіх існуе беларускае грамадства і украінскае. Так, тым часам ужо мы кантракты завершылі нарэшце на гэтым поле. Нешта доўгае гэта адбывалася. Слухайце, ўжо амаль што 12 гадзіна. Мне падаецца, праз паўгадзінкі макс трэба будзе завяршаць гэты стрым. Штосьці ён сёння палітызаваны занадта. Я ажно стаміўся крыху, выбачайце, калі што.
Дзе ў нас наступнае поле? Куды нам трэба ехаць? 25-е поле. Ой, халера, гэта з правага боку недзе там. А дождж, дарэчы, ўсё палівае і палівае, то бок ураджай сабраць добра не атрымаецца пакуль што. Так, 25 тысяч, божах, ну бляха, до 200 тысячаў яшчэ так доўга. Каб сабраць гэта ўсё і набыць сабе гэтую фабрыку па перапрацоўцы волны. Так, зараз налево, наколькі я памятаю. Давай, покажися, што я правильно еду. Так, кола з'явілася налево. Так, мне падаецца, у Кныровіча добры відос на тэму эміграцыі. Штосьці ўзгадваю такое, так, мне таксама спадабалася ягоная логіка. Вось, але я не ўзгадаю, якую колькасць ён адзначаў. Што там, дзе там? У нас з самага спачатку не было выбараў абодва прарасійскіх кандыдата. Што ты маеш на ўвазе? З самага пачатку гэта калі ў 94-м годзе ці ў 2020 годзе? Я з олдскулам згодны, сапраўды так не было. Ну, нават калі мы кажам пра 94 год, бяром сабе на наяўнасць усё ж такі Шушкевіча, які быў еўрапейскім, і еўрапейскія погляды меў нават тады. Калі 20-й, то прабачалі Ціхановская, ну, сказаць, што яна прарасійская, то не. Пранацыянальная, так. У 94-м, не, ты памыляешься, там троху не так было. Там у 94-м годзе Шушкевіч быў еўрапейскіх поглядаў, ён жа ж акадэмік, ён жа ж вучоны. Вось. А ўжо Кебіч, які выйшаў у другі тур разам з Лукашенко, то так. Але, ну, час быў іншы зусім. Я памятаю, як я малы быў тады, якія погляды былі што ў бацькоў, што ў іншых. Гэту... Блядь, там надта добра зрабілі палітыку Лукашенка. Там гэта ўсё было зроблена вельмі прадумана, крацей. Не даябацца было. Але спроба імпічмента ў 96-м адразу ж адбылася. Як толькі стала зразумела, што гэты чалавек руйнуе палітычную сістэму дэмакратычную. І ён толькі з дапамогай сілавікоў, Лукашенко мае на ўвазе, перамог на той момант. Як у прынцыпе ў 20-м годзе, толькі з дапамогай сілавікоў і падтрымкай Расіі. Пра другі тур, напэўна. Ну так, я ж пра гэта казаў. Скул, праўда. Там Кебіч і Лукашенко. Ціхановская зварот Пуціна запісвала. Давай, олдскул, разважаем, што адбудзецца з Беларуссю, калі яна проста адрынецца ад Расіі, адзначыўшы сваю поўную незалежнасць ад усяго. Я табе так распавяду, што калі ў цябе імпорт, экспорт 60-70% з гэтым чалавекам, а ты перарываеш яго, эканоміка лясне. Проста. Ты будзеш хадзіць па палях бульбу збіраць мінулага году. Вось так адбудзецца. Таму проста адвязацца ад Расіі Беларусі не атрымаецца. Ты гэтага не можаш зрабіць. Адзінае, што я лічу, патрэбна будзе рабіць у вольнай Беларусі, гэта патрабаваць вывесці войскі
То бок не скасоўваць эканамічныя нейкія дамовы і это гэты гандаль, а супрацоўніцтва менавіта ў такіх галінах, як культура, сілавы блок. Вось гэта трэба мяняць 100%. Ну і, прабач, але лёгка не будзе. Проста нават блізка не будзе. Усё роўна, пакуль ты перанакіруеш гэтыя 70% экспарта і імпарта, пройдзе час, і там такая галеча будзе. Як ведаеш, як Чэрчыль у свой час сказаў, я не магу вам прапанаваць нічога іншага, апроч поту, крыві і роспачы. Але мы мусім гэта зрабіць. Мы мусім праз гэтае прайсці. Так, у нас усе амаль кандыдаты былі эканамічна прарасійскія, з разуменнем таго факту, што без рэформ адказ ад доступу да расійскага ўнутранага рынка гэта самазабойства. А от після смерці Усяпага, дай Бог швидше, є шанс, що Мікола прийде до влади. Так, олдскул згодны. З гэтага можна пасмеяцца. Сапраўды. А як ДЦ? А что такое ДЦ? Сегодня у нас просто баталия на баталии у Твичи. Я штосьці не узгадаю. Паш, ты памятаеш некалі такі яшчэ стрым палітычны каб быў? Я штосьці не узгадаю. Мне як так звычайна, калі падымем нейкую тэму, пытанні там, ну падзяліліся меркаваннем, ды пайшлі далей сваім шляхом, а тут просто ад самага ранку, ой, вось гэта нядзеля. Ад самага ранку, як пачалі, завяліся, называецца. Меня больш за ўсё напружвае, што ў нас олдскул, Віталь, і ты таксама у чаціку існуюць, яны дзеляцца сваімі меркаваннямі, а ўсе астатнія сядзяць моўчкі, слухаюць, пазяхаюць, мабыць, ці ўсё меркаванне трымаюць пры сабе. Я так толькі пра ДВД распавядаў. Як думаеш, є шансы, што Пуцін украінскі сцэнар зробіць у Беларусі? 100%, Віталь. 100% такія планы ёсць. 100% такія планы ёсць. Я наагул упэўнены, я не ведаю чаму, доказаў вельмі мала, але я ўпэўнены, што калі б у 2020 годзе у нас усё атрымалася, то вайна пачалася б з Беларусі у 2020 годзе, а ў 2022 працягнулася б ва Ўкраіне. Вось так гэта было.
І тут, калі што, я зараз не абяляю Лукашэнку, не-не-не. Ні ў якім разе, не. Просто было. Ай, ну Анюта подрубілася, я бачу на Ютубе. Ой, ну ўсё. Ну выбачай, Анюта, ну што зробіш? Гэта не я, гэта гледачы, выбачайце. Гэта вось, паглядзіце на паведамленні ўсе, якія там у чаце лунаюць. Гэта ўсё яны, гэта не я. Я тут зусім не вінаваты. Мяне прымусілі. Анюта, распавядзі штосьці цікавае. Давай тут не пра ферму. Давай, пытанні, давай. Тут, бачыш, хлопцы сабраліся пад півко, напэўна, ў нядзелю. Ранак сабе робяць добрае. Ты зацягні нейкую тэму, падкінь добрае. Таму што, выбачалі, у мяне штосьці... Дарэчы, я набыў сабе такі торцік. Можа, ён цябе дачакаецца, мы яго з'ямо увечары, але выпадкова гэты торцік быў добры. Не лайно. Усё ў мяне па-старому, усё стаіцё. Торцік, дарэчы, атрымаўся. Ён тыпу медавік, але, на жаль, крэм гэты вяршковы, ён... Не са сметаны, давай так. Ён не такі смачны, як звычайна. Але шмат каржоў, такіх тоненькіх, мякенькіх, ай-яй-яй, асалода. Я з гарбаткою як навярнуў, так прыемна было. Просто капца. Ноччу прыедзеш не інакш. Нічога страшнага, ноччу дык ноччу. Так, яшчэ на IP выраходзіць гэта ўсё выпахло, сядзеў сябе дзе-то ў полі, тут як пачалося. Ну, слухай, Паш, праўда. Твая праўда. Сядзеў сабе, працаваў на полі як чалавек. Разглядаў гэтых NPC, якія там аруць мне гэтае поле. О, бачыш, які гарны хлопец. Таксама цемнаскуры. Ён, тыпу, гэта не мексіканец зараз у мяне, а гэты... з Чылі ці Перу, недзе вось адтуль падаецца. Такі, бачыш, жвавы, добры, у скараной курцы. Дзе добра, што я паеў нядаўна. О, так бы сабе гэты жалудак бы з такой размовы пра тортик пашкодзіў, правда? Дзякуй за віншаванне, дзякуй, Паш. Мы без вайны акупавання, так, олдскул. Вось, дарэчы, я нядаўна дзе сустракаў, але я забыўся ўжо, слухаў, у якога аналітыка. І гэты аналітык, ён казаў вельмі добры тэрмін на гэты, то бок у нас нібы самаакупацыя. Ёсць такое меркаванне, ведаеш, калі самі людзі актыўна удзельнічаюць у акупацыі саму Беларусі. Гэта вельмі падобна на той стан, які, дарэчы, адбываўся ў свой час у Афрыцы. Вось гэта дзіўна, правда? Дзе Афрыка, а дзе Беларусь. Але сапраўды там у свой час цемнаскурае насельніцтва лавіла цемнаскурых і прадавала іх у рабства еўрапейцам. Вось. І нечым такім зараз нагадвае вось такім усталяваннем у непасрэдна ў Беларусі. Калі самі беларусы запускаюць механізм рэпрэсіяў супраць беларусаў. Вось не так. Афрыка не падыходзіць. Францыя 44. Так, вось яшчэ і Францыя 44. Вот, вось гэта я таксама чувалі вельмі даўно. Паш, ты правы, да. Да. Так. Гэта я таксама чуў, гэта сапраўды таксама падыходзіць. Вось гэта цікавая рэч такая, але яно дае мне асэнсаванне таго, памятаеце, я калісьці ўжо казаў, што людзі ва ўсім свеце, яны аднолькавыя, вось літаральна. Усе гэтыя механізмы фізіялагічныя, псіхалагічныя, ўсё, што ёсць унутры чалавека, яны аднолькавыя наўсцяж ва ўсёй планеце. Мы проста, бляха, аднолькавыя. Незалежнасць ад таго, якой колер скуры, якія там зубы, сківіцы, нешта падобнае, не. Вось гэта яшчэ адзін доказ пра тое, што, ну, чалавецтва такое, якое ёсць. Давайте так падсумуем. Ваш гістарычны даведнік ВРВ. Так, але што звяртацца будзем?
Вось, карацей, такія цікавыя рэчы. Такія цікавыя рэчы. Хуйня, это все, мы разные все и разные по разным параметрам. Ну, калі засяроджвацца выключна на нейкіх прыметніках, то розніцу заўсёды знойдзеш, нават у цябе з тваім сынам. Разумееш, бо палова генатыпу ягонага не твая, а ад жонкі, дзяўчыны нейкай, якая табе народзіць гэтага сына. То бок, калі так, то ўсе розныя, пытанняў няма. А я табе кажу агулам. Як кіруюцца, як усталёўваюцца працэсы. І гэта я да чаго ўвогуле вяду. Гэта ўсё ж такі, што калі кажуць, напрыклад, што ў Амерыцы немагчыма усталяваць аўтакратыю, я кажу, што хуй вам на каўнер магчыма. Усе людзі аднолькавыя. Калі аўтакрата існуе ў Расіі ці ў Беларусі, тое самае магчыма зрабіць і ў Штатах. Так, а чаму я не бачу каментароў на Ютубе? Таму што там нікога няма, нюта. Усе перайшлі на Twitch. Таму што менавіта з Твіча там ляціць усё гэтае, што абмяркоўваецца ў голас. Выключна адтуль. Так я і старых не бачыш? Не, ну гэта я не ведаю. Слухай, гэта хутчэй за ўсё ўжо памылка гэтай аплікацыі ютубскай, мабільнай. Гэта ейная нейкая асаблівасць такая. Так, для цябе будзе свята, калі Лукашенко памрэ? Віталь, на гэтае пытанне вельмі добры адказ дала Вольга Такарчук. Яна хавалася ад рэжыму ў Кіеве, а потым ужо пасля пачатку вайны з'ехала ў Польшчу. Вось найлепшае, што можна было прыдумаць, прыдумала яна на гэты конт. Я лепш за яе ніяк не скажу. Калі пагугліш, я напэўна знойдзеш, але яна паведаміла штосьці кшталту таго, што шампанскага ў свеце не хопіць на тую роспач, якую будзе адчуваць беларускі народ, калі ён памрэ. Так, літаральна ёсць адзнака жыцця кожнага чалавека, колькі ён можа зарабіць за жизнь і якая яго каштоўнасць? Ой, само пытанне ўжо не прыгожа, олдскул. Выбачай, вядома, але самое пытанне ставіць бессэнсоўнасць у адказе. Жыццё чалавека не выміраецца тым, колькі ён заробіць. Жыццё чалавека гэтым не выміраецца, нават блізка. Ты не можаш гэта вымераць ніяк. І лічбава і якасцева мераецца не згодны. Ты мяне не пераўпэўніш у гэтым ніяк. Лічбава ты ніяк не вымераеш, таму што, на мой погляд, чалавек добрае жыццё пражыў, калі ён пражыў яго шчасліва, па-першае, і пры гэтым пры ўсім ён не зрабіў нікому шкоды. Давай так. Калі ён сваёй прысутнасцю і жыццём сваім нарадзіў больш сазідальных нейкіх элементаў і сам пры гэтым стварыў нешта. І гэта ты не вымераеш ніяк лічбамі. Абсалютна. І таксама радасць будзе, калі яго друг з Расіі. О, і таксама гэтае. Але там, ведаеш, слухай, Віталь, у другім выпадку, які ты апісаў,
Мне падаецца, ну яно будзе кароткая гэтая радасць. Я не веру ў Расію, нават блізка. Бо я ўчора, напрыклад, казаў, што нават Кац, вось нібы самы-самы інтэлігент, самы-самы апазіцыянер, самы-самы чалавекападобны. І нават ён учора мяне ўкурвіў, таму што ён забыўся на свае прагнозы і ўсё на карысць, па сутнасці, Расіі. Сваёй дзяржавы, блядь, вялікай. Разумееш? То бок мне падаецца, з Расіяй там усё кепска. Вось, а што мне цябе переубеждаць, калі гэта існуе? Гэта пытанне веры, давай так. Насамрэч, гэта пытанне веры, проста пытанне таго, ува што ты верыш. Дзеля чаго існуе чалавек, дзеля чаго існуе чалавецтва, што табе рабіць на гэтай зямлі. Тут пераўпэўніць, магчыма, немагчыма, не ведаю. Я спадзяюся, што маё меркаванне на гэты конт, што яно накіравана менавіта на стварэнне чагосьці добрага, без нанесення шкоды ці раблення чагосьці кепскага ўсім іншым. Гэта правільна. Я лічу, што калі сяброўства, то яно павінна прыносіць нейкія прыбыткі. Не ў сэнсе таго, што ты павінен зарабляць больш з гэтага сяброўства, не. Ты павінен сабе проста лепш адчуваць, нават пасля размовы з сябрам. Інакш што гэта за сяброўства? Навошта яна патрэбна? Гэта бессэнсоўна, калі ты пакутуеш. Ці вось ёсць меркаванне, дарэчы, вельмі такое псіхалагічны момант і абмяркованы ўжо мільён разоў усімі псіхолагамі, якія толькі існуюць. Вось ведаеце ж мадэль паводзінаў русалачкі, праўда ж? Хто памятае казку такую Андерсена «Русалачка». Вось. Я не лічу гэта каханнем, такія паводзіны. Немагчыма, каб ты пакутаваў проста ад таго, што ты закахаўся ў каго-то. Бо не можа існаваць каханне ў адным накірунку. Гэта апантаннасць нейкая, разумееш? Гэта рабленне нешта ўсё насуперак сабе, свайму выжыванню, свайму дабрабыту, усяму свайму. Ты не можаш шкодзіць свайго улюблёнага чалавека і пры гэтым казаць, што кахаеш яго. Не працуе гэта так. Такога не павінна быць. Гэта тое самае, што адбываецца, дарэчы, калі Расія кажа, мы вельмі любім украінцаў, а потым нападае вайной. Вось тое самае адбылося. Разумееш, гэта вычварэнская нейкая па сутнасці хлусня. А ўсе лічбы, калі ты будзеш параўноўваць жыццё чалавека з лічбамі, пераўтварыць у хлусню 2 секунды. І ўсё. І няма гэтага. Таму што ўжо даўно сказана было, што ёсць 3 тыпу ілжы на свеце. Ёсць прамая ложь, так, когда тебе у вочы просто ілгуць. Ёсць ускосная, то бок калі ілгуць, каб скрыць ад цябе нешта, схаваць нейкую інфармацыю, каб цябе не пакрыўдзіць, так, тыпу ложь во блага, так гэта па-расейску. І трэцяя хлусня, гэта статыстыка. Таму што статыстыка не адлюстроўвае меркаванняў будь-якога чалавека, гэта проста нешта сярэдняе, чаго ніколі не існавала. Вось твой погляд на сённяшні дзень нешта падобнае на гэтае. На мой погляд, выбачай, калі што, я не спрабую цябе пакрыўдзіць, але я проста дзялюся сваім меркаваннем на гэты конт. Ну, неяк так. Калі ёсць пытанне, задавай. З задавальненнем адпавядаў. Так, 12:12. Яшчэ 20 хвілін макс. І будзем зварочваць. Што ён робіць? Так, а можна я цябе звольню? Бо мне не падабаецца, што ты робіш. І паедзем-ка мы рабіць усё па-свойму.
Фоер працаваў на полі, трэба і адпачыць. Перапрацаваў, так. Шмат палёў, але бачыш, колькі мы зарабілі? Ну, 30 000 прыблізна грошыкаў мясцовых. Не так ужо і шмат, дарэчы. А трэба 216. 216 000, гэта вам не хер сабачы. Вітаначкі, вітаначкі, хто б гэта не быў. Не бачу, правда, хто гэта. А, это Паўлік, Паўлік. Калі б ён не памёр, гэты дзень будзе вялікім беларускім святам. Так і ёсць. Плюс-мінус так і ёсць. Ну, я ж падняў. Карацей, на жаль, не хапае часу. Бачыце, шмат часу патрабуе гэтая гульня, каб што-небудзь зрабіць. Тут гэтыя заводы, бляха, столькі грошай патрабуюць. Я ўжо казаў, трэба, напэўна, нейкія чыты выкарыстоўваць, каб нейкія там па 100 000 евро хаця б капала за ўвод гэтага чыта. Вось, таму што, ну, бляха-муха. Столькі жыцця я не маю на такую гульню. Каб зрабіць нешта добрае. Так, 70%. Ну, паспеем. Адназначна паспеем усё зрабіць з гэтым полем. І, напэўна... А, там не была замова пратараніць машыну. Даві гусеніцамі. Трэба будзе добра разагнацца і ў непісе якогасьці уляцець, паглядзець, колькі ў нас. Адляціць здароўе. %77 ўжо, добра. Дарэчы, пакуль што складаюцца абставіны такім чынам, што ўвечары будзе стрым. І гэта добра. Будзем стрыміць City Skyline, троху будавацца. Нагадаю, што ў нас там павінная быць магчымасці ўжо атрымаць узровень. Будзем намагацца атрымаць 2 ўзроўня, але як яно пойдзе, паглядзім. Будзем троху пашырацца, будзем расці ў бок бяспекі, то бок будзем будаваць гэтыя паліцэйскія ўчасткі, турмы, ЦРУ, пажарныя нейкія там вежы, ўсё вось гэтае. Ну і карацей там далей разберомся, што яшчэ мы можам зрабіць на тыя пункты, якія атрымаем за у якасці ўзнагароды. У якасці ўзнагароды за дасягненне ўзроўня. Вось, ну і магчыма, там у нас пакуль што горад колькі? 160 000 чалавек ці 170? Я ўжо не памятаю дакладна, даўно было. Вось, мяркую, што на 250 мы выйдзем, плюс-мінус. Магчыма нават забудуем увогуле ўсю плітку, якую адведзена ў нас пад увесь горад. Хацей паглядзім. Можна будзе, дарэчы, яшчэ і атамную электрастанцыю пабудаваць, калі будзе такое жаданне. Пакуль што не хочацца, лепей я пабудую геатэрмальную яшчэ адну. Яна больш экалагічная. 85%. Добра, прыемненька.
ты, цудоўна, пакуль што атрымліваецца. Няхай сабе не так прыгожа, як у шаішкі, але затое эфектыўна на 100%. Да рэчы, добрая музыка. Як каму падабаецца, не падабаецца. Нейкі падкаст у мяне там пішае гэтай хаос называецца чамусьці. Хаця я тут хаоса не чую увогуле. І з якой нагоды гэтая музыка я зараз граю на фоне, яна лічыцца хаосам, але я ўсё жыццё думаў, што хаос гэта ж трошкі іншая музыка, якую я слухаў, да рэчы, вельмі шмат. А гэта так, попса проста. Зрабіць так, каб замаўляць можна было. Ну тут ведаеш, што олдскул... Я табе так распавяду. Паколькі асноўны канал у мяне гэта YouTube, ўсё ж такі. Таму што, прабач, але на YouTube вельмі мала. Я не знайшоў, насамрэч, ніводнага гульнявога стрымера на YouTube. Таму там з'явіўся ўпершыню канал. Дык вось, у Ютуба з гэтым вельмі шмат траблаў. У Твіча значна менш. То бок можна ставіць гэтую музыку, можна замаўляць, прайграваць, але ў выпадку Ютуба гэта можа быць праблема. Я не ведаў, ты калі ведаеш вось гэтых стрымераў танкавых, напэўна, ты, мабыць, глядзеў такого хлопца, як мексіканец. Бо я яго глядзеў, і ў яго, дарэчы, вось паслуга гэтая ёсць. Замаўляеш музыку за грошыкі, там за донат 5 рублёў, ці колькі яго там было беларускіх рублёў, я зараз пра іх. Вось, і яму пастаянна лупілі то Рамштайн, то яшчэ якую-небудзь халеру, за якую ён атрымліваў бан. Ён нават атрымаў бан, я памятаю, на пару тыдняў за гэтае. З пагрозаю за зачынення канала, таму я так рабіць не буду. Выбачайце, калі ласачка, калі што. Але 100% я так рабіў, гэта занадта рызыкоўна. Вось гэтая музыка і ўсё такое, тым больш зараз за музыку увогуле, як ты кажаш, экстрэмізм гэты улепяць, і хер ты што дакажаш на Ютубе. Трэба проста забаняць ушчэнт адразу за адну скаргу. Так, наступнае у нас поле дзе. Давай, гэта забіраем грошыкі. 23, а мы на 25, то бок к нам туды, улева, усё, выдатна. Зараз мы знойдзем, каму таран прапішам, бо замовілі таран, мы гэта і зробім. Так, я не зразумеў, я ж толькі што забаранаваў гэтае поле і грошы атрымаў за яго. А што з ім здарылася? Вы бачыце? Вы бачыце гэта? Вось тое, што я бачу. Мы толькі што забаранавалі гэтае поле, яно было чыстае. Што за халера адбываецца? Мы ўзялі кантракт, нам грошы заплацілі. Піпец проста. Да. Вельмі цікава. Ну давай, дзе непісь, у аедзе бачу. Хто там замаўляў даві іх гусеніцамі? На, глядзі, што адбываецца ў гэтай гульне. Пым! Уся, я выканаў сваю частку дамовы я выканаў. Ведаеце, што я зараз зраблю?
каб нам не пакутаваць на наступным стрыме, а ўсё ж такі пабудаваць ткацкую фабрыку, я зараз просто, вось пакуль у мяне будзе час паміж стрымамі, пакіну шаішку, каб яна тут працавала. Вось і ўсё. Стрым я скончу, а шаіха будзе тут паціху совацца ўзад уперад і зарабляць на грошыкі. І ўсё гэта адбудзецца па-за стрымом, пакуль у мяне ёсць вольны час і ўсё такое. Карацей, мяркую, што ўсё на гэтым. Так, зрабіць так, каб замаўляць можна было гэтыя забалы. Ну, я ведаю, што Лепус так робіць, хіба што, правда ж, забалы, але гэта трэба стрыміць вон зноўку ж на Twitch толькі выключна. Так, YouTube жа для стрымоў, не для стрымоў, так, я нікога па танках не глядзеў, акрамя акцёра з-за крыкаў. Ты мне чакаў, чакай, ты ж мне распавядаў пра Барбарыяна. Барбарія, ну, Барык. Вось, таму што мне чамусь спадавалася, што ты глядзеў. Ну, можа, прабач, калі што, можа не ты. Можа, штосьці блытаю. Карацей, дзякуй вам усім за прагляд. Велічэзны дзякуй. Нам няма куды ісці на Твічы, таму мы абыдземся сёння без рэйдаў. Вось, і як заўсёды падтрымліваеце вольны беларус, падтрымліваеце Украіну, не забывайцеся абавязкова гэта рабіць. Мы з вами сустрэнемся ўвечары. Мяркую, што прыблізна о 5 гадзіны вечара па польскім часе, калі што, калі кого гэта цікавіць. Будзем гуляць у сеці Skyline, будзем здабываць апошнія пункты, будзем будаваць сабе велічэзны горад. Ну і вядома, ўсё астатняе. Дзякуй яшчэ раз. Да пабачэння.